тебе. Тримайте мене, куди ще моцней. Закохалася у колір темно-зелених очей. Тримайте мене, бо я вже не можу. Зараз я сорвуся, позвоню. Хай музика глушить мої почуття. Я губляю свою боль серед шерих дворов. Чому роздаємо себе комусь, а не даром себе свою же любов? Хай музика глушить мої почуття. Я губляю свою боль серед шерих дворов. Чому роздаємо себе комусь, а не даром себе свою же любов? Стой, ні кроку назад, ні кроку наперед. Порозважай криху тим, чого хочеш ти. Цілий мій світ, мій ліпший чоловік. Кажу сама себе услухати ночу. Тримайте мене, куди ще моцней. Закохалася у колір темно-зелених очей. Тримайте мене, бо я вже не можу. Справлюся, тобі не позвоню. Хай музика глушить мої почуття. Я губляю свою боль серед шерих дворов. Чому роздаємо себе комусь, а не даром себе свою же любов? Хай музика глушить мої почуття. Я губляю свою боль серед шерих дворов. Чому роздаємо себе комусь, а не даром себе свою же любов? Это лето канаю за плечи, а я не могу. Я помню опошний вечір, хапали на льоду. Пелюстки в своей кишені на ровері з тобою. Ти мой был. А тепер глядиш зовсім чужие в очі. Не знайдеш мене, ти у їх далі захочеш. Я тебе уратую, але не ведаю, де ти. Теперь где ты? Я без тебя смолю, як бицем життя запасное. Так я її люблю, свою эту паранойю. И тебе забыть, зовсім нема настрою. Так чекаю тебе, але двері на заслоні. Начеплюсь, не лепшие патерки, пойду гулять. На вулицях Мінська под ліхтарами буду зять. І самое лепшее кава не дозволить спать. Не спать, не спать. Я такие условия пригожие чула в кіно. І мне то же самое ты шептал только давно. Як же не вестися мне на таких шпаков, як ти? Але скажи, чому? Я тебе чекала в нашем месте, где давно. Кохання месяц плавно в повню перейшов. І мне оставалося, що гэта назавжди сапраўдны ты. Без тебе шпацировать незвычна і засталіся со мной дрэнныя звычкі, што дакладна мяне згубіць. І знарок звядуць з тобой, звядуць з тобой. Я без тебя смолю, як бицем життя запасное. Так я її люблю, свою эту паранойю. І тебе забыть, зовсім нема настрою. Так чекаю тебе, але двері на заслоні. Я без тебя смолю, як бицем життя запасное. Так я її люблю, свою эту паранойю. І тебе забыть, зовсім нема настрою. Так чекаю тебе, але двері на заслоні.
чужой землі хлопчина з ворогом змагався. Дійшов додому шляхтич, моцною станівся. По дорозі знайшов вёску, ночі там спинився. Вийшов туди хлопчина, жихари казали, биться мне діяни дьявола, помощь сустракали. Дыня махи тяло, я сыпатуль помощь дьяволу. Ніякам жанжин, гвалт сюди, амбари спалював. Знов тримай свой меч воєн, хутка будь бойка. Роки дьяволу обламай, хай паскуда войкне. Знов тримай свой меч воєн, хутка будь бойка. Знов тримай свой меч воєн, хутка будь бойка. Роки дьяволу обламай, хай паскуда войкне. Знов тримай свой меч воєн, хутка будь бойка. Роки дьяволу обламай, хай паскуда войкне. Ляснув шаблей шляхтич, шабля поломалась. Дьявол тут не роготал, груди уздымались. Вот наш шляхтич разломался, ты за рот побился. А ногой своёю ляснул меж рахов скотине. Дьявол рвался, рвал, бился, ты огнем плевался. А не лицар наш славутый, навод не вахался. Ляснул раз другие котлеты, рог и отвалился. Дьявол с ёнком дыску ходем, пекло провалился. Знов тримай Всім привітання. Так, напевно, ось так. Гучності хопить. Сподіваюся. Окей. Вітанки, Хедхампер. Так, мертвый чат, на вас ось не ведала. Ісці до вас, не ісці, нема нікого, може і стримання треба. Добре. Зараз буде. Щиро кажучи, ой, божухне, рано. День говна. Нешто у мяне апошні час такое сабе. Ось, спадзяюся, у вас лепш. Як твае справы, Хедхампер? Ой. Настрой чисто кому-небудзь ляснуть. Але мне нават ляснуть няма чым, таму што левай рукой я нормально ляснуть не магу, а правай тым болей. Нават крыўдна. Всё паспеў зрабіць, гэта цудоўна. Я не паспела. Але файна, што ты паспеў. Капздец. Цяжка жыць. Зараз гульню запускаю пакуль што на фоне. Карацей, мне сёння прыйшлося зранку вітанкі. Карацей, дзень такі... Мне прыйшлося сёння зранку праходзіць тое, што мы прайшлі ўжо у гульні, таму што з дэмкі інфа не перакіроўваецца ў сейвы гульні дзеля таго, каб прайсці, ну, падчас таго моманту, дзе мы скончылі. Трэба зноў пагуляць. І я разумею, у чым там сэнс, таму што там крыцей дзённічак, трошкі іншы, трошкі прыгажэйшы, але гэта гамон, канешне. І я... Блін, яшчэ і гульня не запусцілася нормально. Так, зараз. Карацей, гэта недапрацоўка жэсць.
Я, конечно, все разумею, але не, насамрэч я не разумею, навошта. Вось, напрыклад, я купила демку, спампавала демку, я прайшла, я хачу ўжо гуляць з таго моманту, дзе я скончыла, і мне трэба перапраходзіць зноwu. Ну, гэта супер фрустрыруе. Так, на гэта там трошки больш за гадзіну я выдаткавала, але гэта быў увесь мой час да працы. Я вось толькі зараз з працы атрымліваецца, што добра, што я да стрыма гэта праверыла, тому што нешта я падумала, блин, а мо такое можа здарыцца, што яны пра гэта не падумалі. І я вось праверыла, і яны сапраўды не падумалі, і прыйшлося, карацей, вось, зера вольнага часу у мяне атрымалася сёння, і таму я супер напружаная і хачу каго-нибудь з'есці праз гэта. Вось, спадзяюся, зараз мы пагуляем, і мне трошки гэта лепш стане, таму што зараз мой настрой просто у абсалютнай срацы. Другі мотор, мабыць, яшчэ прыйдзе, мабыць, не ведаю, мабыць, зараз гомдзік ці малаточка актыўны. Ввогуле, у яе свае справы. Хутка, напэўна, прыйдзе і дапаможа табе. Спідран для стрыма. Ну і насамрэч, мне здаецца, там нешта нават прапусціць у мяне атрымалася, але я ўжо проста хацела прасці бляха. І гульня зараз не запускаецца. Вы уявіце сабе, вау, неверагодна, блядь. Ай. О, класна, да? Ой, вітанкі, Арыгана. Вось бачыш, Хэтхампер, прыйшла да цябе, Арыгана. Не сумуй. А гульня не прыйшла. Гульня сказала, вот я сёння запускалася ўвесь дзень да працы, стрымеркі. А зараз я запускацца не буду, таму што ідзі ты да сракі. Вось чаму. Што такое? Капздец. Трэба было да стрыма запусціць і паспець адрэагаваць на гэта і пафрустраваць да стрыма. Ой, капец. Ты зомбі. О, 2 гадзіны стаматолога, што ты там рабіла? Ну, в сэнсе. Я просто завтра таксама да стаматолага іду. Давай па гэта, паеджу да стаматолага ў раз. Не, давайте все ж таки паспрабуем пагуляць у гульню, якую я запланавала. Я ўсё ж таки у яе хачу пагуляць. Гэта не тое, што я не хачу. Гэта нейкі гамон. Я просто хочу запусціць, ведаеце, не са свайго кампа, а ў GeForce Now. Яна сёння запускалася праз GeForce Now. А зараз не хочу. Вось літаральна сёння зранку было, а цяпер няма. Просто яна ўсё ж такі, я ўжо па дэмцы праверыла. Так. Дакладна. Дарэчы, яны, паходзе, пафіксілі. Яно цяпер працуе з першага раза. Дзякуй, вялікі Twitch, за тое, што вы працуеце. Ох, карацей. Так. Чым праблема? Ну, я магу запусціць зараз са свайго кампа, але па дэмцы ўжо высветлілі, што яна даволі няблага напружвае кампуктар. Не, зараз, паходзе, трошки па-іншаму рэагу, мабыць, і атрымаецца. Карацей, а мой і не. Карацей, яна напружвае мой кампуктар, і стрым можа працаваць нестабільна, і плюс мне прыйдзецца не на ультрах гуляць, а на сярэдніх мусіць быць. А я не хачу гуляць на сярэдніх. О, походе она запустилась, а мой не. Боже. Мы будем жить, спадарства. Не поверьте. У нас есть стрим. Есть контакт.
дадатковая рука, каб выплеснуць эмоцыі ёсць. Я ўжо ёй выплеснула, вось у мяне падушка, я яе пабіла перад самым пачаткам стрыма, чыста каб хаця б трошки супакоіцца, таму што я ўжо... Добра, давайте я выключу адзнаку со Spotify. Ну так, я і не магу нармальна выключыць. Трэба на сцэну перайсці. Давай, сцэна. Ой-ой-ой. Знікла. Здорово. О! Все, вось я... О, класна. Вось я зараз перавяла паказальнік на сейв, і ён мне паказвае тое, што трэба. Ну, прикольна. Прышпільна, што яно вось пераключаецца між тварамі гераінь. Ну, яны вось калі так, то, напэўна, падобныя, сапраўды. Вось я сёння зранку прайшла. Зараз паглядзім, ці на тым моманце яно ў мяне захавалася. Тут жа ж яшчэ і сейвы не мануальныя, а аўтаматычныя, што насамрэч зручна дужа, канешне, але вось зараз я баюся, што магчыма прыйдзе знову ўзровень ад пачатку праходзіць. Не гарантавана тое, што яно захавалася там, дзе мне трэба. А давайце вось яшчэ, мне цікава, у гульні у дэмцы не было вось гэтай кнопкі Previously, то бок дагэтуль. Мне вось цікава паглядзець, што нам пакажуць у рэкапе. Вось. Спадзяюся, вам таксама, потому што я яшчэ зараз запушчу. Давайте глядзець, што у нас у рэкапе. Previously. Я нібыта... Яны паказваюць пачатак. My name is Kate. О, класна, добра, гэта цікава. Трэба было запускаць. На мінулым стрыме. На самом пачатку. Ой, пачакайце, яшчэ у мяне пытанне. Прабачце зараз, што я скасавала. Мы зараз вернемся. Машына часу. Ну так, атрымліваецца. Так, у мяне пытанне, на якой мове мы будзем праходзіць гульню, таму што у дэмцы у нас выбару не было, а тут ёсць выбар, мы можам гуляць на расейскай, таму што я не ўпэўненая, што я буду перакладаць усё і перакладаць дастаткова дакладна, вось, таму што гэта даволі складана. Вось, і таму пытанне да вас, вось, хто прысутнічае, той вырашае, на якой мы мове гуляем, на ангельскай ці на расійскай, каб усім было зразумела, і я не пракладала вось кожнае слово, таму што, шчыра кажучы, гэта складана і стамляе дужа хутка. Не, польскай не. На польскай я ўжо абіраю альбо арыгінал, альбо мова, якая больш зразумела, чым арыгінал. Ну, кшталту большасці... Карацей, расійская мне больш зразумела, чым ангельская. Таму і я думаю, што частцы гледачоў, магчыма, большай, яна зразумела больш, чым ангельская, таму я і пытаюся. Вось, між імі дзвюма. Таму што трэцюю частку, мне здаецца, мы праходзілі на расійскай мове. Якраз праз тое, што субцітры да дыялогаў было больш зразумела людзям. Вось. Украінскай няма, таму я вам яе не прапаноўваю. Мне вось чыста дзеля зручнасці, напэўна, хочацца пераключыць на расійскую, але мне супер крынжова будзе, таму што ну вось там мне лога будзе напісана не Сайберыя, а Сібір, і мяне ад гэтага перакладу просто вось. Гэта складана, просто калі вам акей, што я не буду перакладаць усё і спадзявацца на тое, што вам хаця б збольшага зразумела тое, што кажуць на ангельскай, вось, тады я з задавальненнем буду гуляць на ангельскай. Калі вам трэба перакладаць усё, таму што я разумею, што гэта
point and click адвенчура, то бок гэта штука, у якой сюжэт дужа важны, то я пераключаю на расейскую, таму што так будзе прасцей перакладаць і прасцей вам, магчыма. Мне просто хочется, каб і мне было зручна. Мне будзе зручна, калі я буду як мага менш перакладаць. Вось. Але я хочу, каб і вам было зручна і окей. Я вось реально у расійскім перакладе дуже просто кринжуе. Лога, я не магу на гэта глядзець. Але гэта, магчыма, будзе зручна больш. Добра, давайте паспрабуем на ангельскай далей, як на дэма, але калі вам будзе незручна, ці мне будзе нязручна, ці будзе занадта складана, я буду пераключаць на расейскую, окей? Добра, глядзім рэкап. I imagine you are aware of the business that brings me here. My name is Kate Walker. Блін, круто, вельмі. My company is in charge of negotiations for the takeover of this factory. I'm afraid that the sale of the Vorarlberg factory Польская is not as ёсць, але на ёй straightforward будзе as найменш seems. зручна для мяне. There is an heir, Miss Walker. Where can I reach him? Hans Vorarlberg is somewhere in Siberia. Allow me to introduce myself. О, I am вось Model ён, мне на XC2000. сайце. My common name is Oscar. You said you were a train engineer? What do you think you're doing, Kate? I wanted updates. I wanted results. Hey, please! Olivia, tell me what's going on. I'm well aware that this trip has taken me far from New York and far from the Kate you once knew. Are you leaving us, Kate Ой, Walker? як я бажаю And you know what музыку surprises me гэтай the most? серыі. I don't miss it. Вось яна далучаецца да Ганса. Take me to Siberia, Kate Walker. I promise, Hans Wahlberg. І вось яна цяпер дапамагае йому даехаць да... It was really Да a мамонтов. beautiful voyage. Now it is time to say goodbye. I'm afraid she's too far gone. We're losing her. Вось яны She ain't gonna be coming back. бачаць мамонта. А тут починається говно. Born in New York in the United States. Walker, Kate Walker. She's very quickly going to become a problem. Kate Walker will always represent a problem for us, and also for our cause. Ось дуже нічого не зрозуміла. How did I end up here? Ну, тусується яна з юголами. Ну, щось це відбувається. Miss Walker, the Justice Department is looking for you, you know. I'm not going back to New York with you. It's a long journey, a very special journey. Kate Walker, no! Ось, пройшов амаль год, Кейт знаходиться, карацей, у СІЗА, а що далі я не успіла прочитати, лал. Ну не СІЗА, добре, у турмі. Вось, добре. Мы поглядзелі. Все будзе табе фуллскрин, Хедхампер. Я просто, каб вы бачылі ўсё цалкам. Мабыць, я баялася, што штосьці будзе ў гэтым куце важнае, але нічога не было, можна было скіпаць. Добра, працягваем. Тут больш
гэтыя экраны загрузкі, яны больш прыгожыя, канешне, чым у дэма. І дзённікі больш дэталізаваны. О, вось тут, напэўна, можна абраць частку узроўню. Вось, бачыце, то бок яно не цалкам на тым жа самым моманце, але, у прынцыпе, калі што, на чым мы скончылі, вось, у прынцыпе, на гэтым самым моманце, вось мы знайшлі нейкі цягнік разам з Кацюшай. Цяпер мы будзем спрабаваць з дапамогай моцыка адсюль збегчы, і яшчэ вось мы яшчэ знайшлі вагон з дзе да халеры каштоўнасцяў. Але мы зараз намагаемся збегчы з Турагі. Зіма, 2004 год. Прэзідэнт РБ, що закону можна абіраць толькі на датэрміны. Часы былі. Блін. Дзіўна, канешне, разумець, што мне яшчэ кампутара не было ў тыя часы. То бок я яшчэ ў першую частку туды не пагуляла у 2004 годзе. Не з'явіўся. У 2005 у нас кампутар з'явіўся. Шпільна. Come on, Kate. You gotta admit she looks like you. It must be a sign. Hold it right there, girls. О, вось. Зараз вось вартавая прыйшла. All right. You've caught us. But take a look inside this carriage. The train is full of treasure. We could all escape with tons of it. Just look. Don't move. Зараз Катюша прапанавала ёй забраць гэтыя каштоўнасці, падзяліцца. So why can't we help each other now? We'll be stronger together. Sure. You've been nice little prisoners. I have Я nothing магу against ўсё you гэта забраць personally. сама сабе, But лол. why can't I keep the treasure for myself? I could leave this rotten prison. Вось, ёй таксама не падабаецца гэтая цюрага. I could even say you tried to escape, which wouldn't be a lie. Simona, don't. Don't take it personally. I just need a change of life. I think you can understand where I'm coming from. Всё, мінус Катюша. У нас можа быць толькі адна Катюша. О, пайшла, не халеры, вось драма, я бац. Не. Всё. Всё, по коням криминал. Ну. My sweet Katusha. Oh, Kate, poor Kate. Now you're on your own. With a train full of treasure. О, так, бережи свои силы, You need Катюша. to save your strength. No point, Kate. Hush, И она Katusha. уже Listen, готова помирать. that girl in the picture Каша would про have been so девчину cool to go на... looking for her together, wouldn't it? Nothing's changed. I'm still taking you with. No. Все, она каже про девчинку на You gotta малюнку. go. И она You gotta сказала, go что and она find подобна out на Кейт. before the guards come. Find that girl, all right? Теперь она... Kate. Love you. Remember me, Kate. I'll close my eyes now. Все. Мінус. Мінус кахання у гэтай гульні. Ну...
Вітанки, вітанки. У нас тут мінус кохання протагоністки. І знову я нечто не зробила. Ля, ну все. Goodbye, sweet Katyusha. Мінус Катюша. Що, на тіло вартовой давайте поглядим. She'll get to live. If only I could have given Katyusha the same chance. А, то бок яна не померла. Ее просто вырубили. А что, мы не можем взять She'll get to пистолет? live. Дай If пистолет. only I could have given Katyusha the same chance. Да возьми ты пистолет. Кейт, божухна. Ты что, нібито перший день усім гэтым. Пісталет, ён дуже дапамагае у вырашэнні квесту. Ай. Добра, поехали адсюль. Ну, я разумею, таксама пацыфістка, але мне здаецца, ужо ў ейных абставінах, божухна, ужо можна і ўзяць. Чыста на ўсялякі выпадак. Чыста, каб спакайнейша было. Всё. Дрын. Вітанки, могильщик, вітанки. Гача ось не спрацював. На жаль. Все, едь. Она хотела, видать, тело Катюши забрать. Ну просто у Кейт зараз такі накал ситуации, что пистолет ее не нашкодить. Я лечу. Ой, класс, едем. Классно. Новая локация, нарэшце. О, гэта падобна на лакацыю, якая была ў другой частцы ў лесе, там таксама яна мне дуже падабаецца. Можна з юкі ганяць. Ну так склалося, розумієш? Так уже отрималося у нас. Що, з'їхала далі. Бля, епічно як. Ага, я наедзе ў гэты горад, дзе мы былі на пачатку гульні. Ага. О, ужо атрымліваецца восень 2005-го. Мы яшчэ скіпанулі год наперад. Ага. Ужо пройшоў год. Амаль. Miss Walker? Miss Walker? Ah, there you are.
Волоси отросли, ей. О, яна виглядає як раней. О. Please excuse me, Frau Wagner. I was trying to decipher this. Is everything okay? I found these for you. They might help you find that Müller shop you asked about. Thank you, Frau Wagner. Thank you so much. You're very welcome, dear. I'll be at the reception desk if you need anything else. Ну, як у яе хутка валасы растуць. Столькі за год. Так, хвилинку я проверю, ці у мяне ультры стаяць. Не кіно. Ультры, окей. Так. Гэта файна. Шчыра кажучы, я абсолютно задаволеная тым, што яны фінал папярэдняй часткі проста вось па-хуценькаму забілі на яго, таму што гэта было гаўно, гэта быў шлях у нікуды. Ага. Вагнер пост. Чаму гэтае слово менавіта? Чаму? Растуць хутка, бо у час давалі ўгнаенне прысы. Ну так, відаць. Гэта карацей навіна пра тое, што знайшлі тое ж засталося ад вайны у саляной шахте. Там знайшлі не только slave labor, арабскую працу, ну, людзей, рабоў, якія там працавалі, і што гэта было нелегальна. І знайшлі ось вагоны з усялякімі каштоўнасцямі. Добре. Вось гэта ейны дзённік. Вось, бачыце, я не памятаю, ці... Вы дакладна памятаеце. Карацей, раней у ейным дзённіку не было аніякіх выяў. То бок гэта круто, што у фуловай версіі тут неяк усё больш-менш прыгожа выглядае. Вось так, гэта... Ага, гэта цяпер паходзі так. Вось гэта новае мусіць быць. Тут Чалік хацеў у Юкалаў ці Юколаў, не памятаю, як правільна, здабыць інфармацыю, але нічога ён не знайшоў. Ага, цяпер у нас 30 снежня 2004. Цяпер ён піша пра тое, што міс Уокер збегла з пячоры, з шахты, але ейная сукамерніца не здолела гэта зрабіць і памерла. Дзе нас шукаюць далей? Окей. Тут знову цяпер лістапад 2005 года.
Чалік знову знайшоў, ну, выйшаў на след. І вось Кейт знайшлі ў Вагіне. І Чалік сюды цяпер едзе. Бла-бла-бла, ну, карацей, шукае. Вельмі спяшаецца, паходзе. Ага. Кажа, нібыта складана яму яе знайсці, таму што яна нікому нічога шмат не распавядае. Окей. Угу. Добре. Добре. Right. Guess I'd better start looking for shops called Muller that are likely to sell art supplies. 7 листопада, ну, це правда, я навіть не подумала. Ось, ми шукаємо, значиться, краму. Ось. I guess this shop is as good as any. Can't be here. Ось тут у нас рыбсы, не, гэта рэстаран, дакладна не. Тут у нас ровары прадаюць. О! Вось тут. Ну, правда, гэта не зусім тое, але тут прадаюць малюнкі нармальна. Гэта не. Ось, антикваріат, може бить. These three make up a good basis to work from. Let's see if I can rule out a couple using the map. Добре. Знайсці 3 гэтыя штукі на мапе. Ах ты ж, ё-маё. А як я гэта зраблю? Тут вось кодзікі ёсць. Окей, давайте пачнем з вось гэтых D3. D3. А тут нічого нема, лол. Ці ёсць. Ага. Maybe the painting case came from this shop. Значится, теперь у нас General Store это И5. Гэта ўвогуле тутака, ну наўрад ці не. Ну вось тут падобна нібыта. Не ведаю, складана, пакуль не буду гарантаваць. Ось тут ёсць легенда, божухна. Я туплю хвілінку. Так. Ось што вось гэта значыць? Пікні. Пікні? Место для пікнікоў. Гэта бары. Ну, карацей, гэта нічога нам не скажа. Але окей. Так, стоп. Стоп. Пачакайце. Гэта што такое? Гэта што такое? У 2005 годзе. Мне здаецца, у 2005 годзе гэтым яшчэ не карысталіся.
Я ведаю, што QR-кады вельмі старыя, і іх прыдумалі ўжо даволі даўно. Імі толькі адносна нядаўна сталі актыўна карыстацца, таму што я памятаю, што я яшчэ ў газеце пра іх чытала, ці ў часопісе. Ну, карацей, гэта старая тэма, але, ну, не настолькі старая. Блін, трэба цяпер загугліць, калі з'явіліся QR-кады, калі іх пачалі выкарыстоўваць. Не, чакайце, не. Ну, дакладна іх не маглі выкарыстоўваць з 2005, таму што яшчэ не было дастаткова тэлефонаў, якія могуць гэта прасканаваць, і не было дастаткова тэлефонаў з доступам у інтэрнэт. Зараз мы паглядзім, што там. 94. Гэта як мне. Я перайшла на сайт горада. Як круто. Давайте я вам яго таксама адкрыю. Вось. Паказваю, што там. Блін, мне так падабаецца, калі такія штукі ёсць у гульні. Вось, гэта, карацей, сайт Вагена, горада. Ваген Weekend Tour, то бок гэта для турыстаў інфармацыя. Ось. Розная ёсць. Яшчэ пішуць, што гэты горад знаходзіцца ў спісе у сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. Тут нават ёсць нейкія спецыялісты. Слухайце! Тут ёсць цытаты Кейт Уокер. Яна кажа, мае нядаўнія прыгоды прывялі мяне да таго, прывялі мяне да адкрыццяў розных культур і месцаў, але гэта было найбольш цікавым і карацей, найбольш цікавым з іх усіх. Я не ведаю чаму, але Ваген штосьці разбудзіў у мяне. Гэта нібыта ён нібыта клікаў. О, тут ёсць мапа, ёсць дымкі розныя. Давайте я вам зараз перайду на гэты самы сайт, каб вы таксама маглі паглядзець хвілінку. Тут браузер. Блін, не. Гульня запусти. Добре. Я перейду у браузер, у звичайним, не у стімовським. Так. Зараз все вам покажу. Глядзіце. Як гэта выглядае. Вось. Малиновка 1. Малиновка 2. Малиновка 3. Вось. Малиновка 4. Глядзіце, чаго можем зрабіць. Тур выходнага дня у Вагене. Малиновка 79. Бачите, який пришпільний сайт? Як класно. Тримайтеся за положення. Вось. Вось тут нейкая Кацярына. Ще ёсць нейкая Аманда і Роман, але гэта окей, не цікава.
Вось што у нас ёсць прагулкі, шпацыры па беразе ракі Дамбрэ, аўтаматы і гісторыя. Ну гэта ўсё па ходзе не клікабельнае. Лепшыя адрасы. Даследуйце. Ой. Пачакай, QR-коды гэта тыя, што я зараз успомніла на білбордах ці што? О, можам глядзець на здымкі. О, гэта прышпільна, гэта падобна на сапраўды на здымкі на турыстычных сайтах. О, гэта прышпільна, што яны запарыліся. На расійскай мове хтосьці зрабіў здымкі. Наполеон. Всё, і вось тут трэйлеры. Яны рабілі... У іх ёсць вінілавыя пласцінкі. У гэтай гульні цудоўная, вельмі чароўная музыка, таму я зацікаўленая. Трэба будзе паглядзець. Ну, прышпільна, што яны зрабілі сайт. Добра. Давайте я вернуся до гульні. Я вось выйшла з рэжыму прагляда гэтая мапа. Давайте трошки походзім, падаследуем. It's very calm here. Still haven't bumped into any guests since I arrived yesterday. And that suits me fine. Тут вельмі ціха, яна ніякіх гасцёў яна не бачыла. Now I get why they call this part of town the Flower District. It's very calm here. Still haven't bumped into any guests since I arrived yesterday. And that suits me fine. I get the impression I've seen that before Яна кажа, мне падаецца, нібыта я гэтае месца ўжо бачыла. Тыя, хто быў на папярэднім стрыме і бачыў, як я праходзіла кавалачак першай часткі, разумеюць, пра што гаворка. О, як тут утульненька. О! Hans. According to this flyer, he came to Wagen during one of his trips. Ганс Фаральберг быў тут падчас адной са сваіх вандровак. Вось гісторыя Вагена. Вось, у Вагене быў Ганс Фаральберг у 34-м годзе. Но гэта не дзіўна, калі ўлічыць, колькі тут аўтаматаў і калі ўлічыць, ну вось, катсцэну, з якой пачынаецца гэтая гульня, то, ў прынцыпе, даволі лагічна, таму што ніхто, акрамя Ганса Фаральберга, такое стварыць не мог. Вось ён быў тады маладым чалавекам. Вось ён застаўся ў горадзе, механізаваў увесь горад, які быў дагэтуль знішчаны агнём. Вось, крута. Але потым фашысты анексавалі гэты горад у 38-х, то бок праз год пасля таго, што мы бачылі ў пралогі. Окей. Яны трапілі ў Еўразвяз у 95-м годзе. Ну, гэта флекс, канешне. О, яшчэ? Раёны. Так, у нас Musical Square. Гэта музычны пляц. Зараз там ремонт, рэстаўрацыя. Цэнтральная станцыя, раён антыкварыяту ці старажытнасцяў,
Ага, гэта, напэўна, нам трэба шукаць штосьці, што будзе ў трэцім. Мусіць быць. Вось. Нешта мусіць быць вось тутака. Трэба запомніць. Гэта нам можа дапамагчы. I hope it'll be just as calm when I get back. Wouldn't mind some alone time by the fire. Hope it still works. А, комін. Цудоўна. Гэта прышпільна, што яны дадалі вось такі ўзровень да гульні. Ён дужа нагадвае ўсё ж такі першую частку. Гэта файна. Калі ўлічыць, наколькі яны адарваліся ад сваіх каранёў, гэта вельмі, вельмі класнае рашэнне, што яны проста не... О! Гэта музычная плошча. Ага, гэта нашы рэчы. The meager amount I've managed to save since I escaped from the mine. Гэта ейныя грошы. А. Katyusha's punk group. Would love to have seen them. Ясно. I'll find her, Katyusha, just like I promised. And we'll find out who she is. Or was. Значыць, так, пачынаецца ўсё з гэтай шахты. Всё. О, мы можем посидеть, подумать. Nice. It seems like a lifetime since I enjoyed some good old-fashioned comfort. Room might not be as cozy as a you-call yurt, but it's sure more spacious. Кажа, што яна ўжо дуже даўно не знаходзілася ў камфорце старым добрым. І пакой не такі утульны, як юрта Юколаў, але затое значна больше. Больше пакой. Всё, думаем про жыццё. How strange to be here in Vaughan. After months of roaming from east to west on a motorbike, after taking odd jobs here and there to build up a little nest egg to finance this trip, and to be able to stay in this guest house for a time. Lucky Frau Wagner let me in despite my appearance when I arrived, with my meager means. The days when Marson and Lormont paid for my travel expenses seems far away now. It's like they were someone else's memories, fading away with passing time. Guess I've changed. Since the death of Mom and Katyusha, pursuing my hypothetical double on the painting turned out to be too tempting. Comforting, even. In any case, I promised Katyusha I would find her. Ось. Все вось яна думала про тое, што про все свае прыгоды, про тое, што мінулі тыя часы, калі Ларсон і Лармонт, то бок ейная фірма, дзе яна працавала дагэтуль, плаціла за памяшканне, тому што зараз дзеля таго, каб заплаціць за гэта, ёй прыйшлося працаваць на ўсялякіх працах, падпрацоўках, абы толькі дазволіць сабе пажыць трошкі у гэтым пакоі і прыехаць сюды. Я хотела зараз захавацца. Ха-ха-ха-ха. Яна настолькі падобная на першую частку, што я падумала пра тое, каб захавацца. Добра.
I think that's Frau Wagner's room. Ага, гэта пакой That's фрау not my Вагнер. room. Better not go in. I understand why Wagners call their town the heart of Europe. It's literally in the center of it. Ну, бачиш, який гэта дебейтабл, яна сказала, што недарма фрау Вагнер кажа, што ці хто там кажа, што Ваген гэта сэрца Еўропы. Яна гэты горад літаральна знаходзіцца у самым цэнтры яе. І я такая: ну ведаеш, ёсць адна краіна, якая з табой не пагадзіцца ў гэтым пытанні. Прынамсі адна, мабыць, яшчэ ёсць, але мне здаецца, некалькі краін у Еўропе прэтэндуюць на тое, што яны вось мы цэнтр Еўропы, але ёсць, ведаеце, Кейт Уокер, адна краіна, якая лічыць не так. That's Germany over there. I wonder how far Barokstadt University is from here. А навошта тобі Барокштадт That's універсітэт? Germany over there. Абутку I наложить. wonder Ну, how far Barokstadt University is американка. from here. Що ж ти зробиш? Хотя я у ТикТоку чула, што не ўсе людзі, што жывуць у Злучаных Штатах Амерыкі, так робяць, што гэта ўсё вар'іруецца, у кожнай хаце свае правілы. О, кампуктар! Ты яшчэ які сцімпанкаўскі, вау! Як ён файна выглядае. Але давайте пачнем з мапы. Кампуктар, канешне, просто адвал усяго. Добра, я думаю, што магчыма тутака ёсць штосьці. У C5 штосьці ёсць. А вось фармасі, дарэчы. Блін, ну не зусім. Але я, напэўна, пакіну. Вітанкі, вітанкі. Ёсць такое. Так. C4. То бок непадалёк. I nailed it for two of my choices, I think. I just need to change the wrong one. Я думаю, што вось гэта... Зараз, значыцца так. У нас ёсць крама антыкварыята. Я думаю, што ёсць тэлефон нейкі, не. Добра. Зараз паглядзім, што нам дасць кампуктар. О, mailbox. Мы можем зайти в свою электронную пошту. There must be 3 years worth of emails I haven't read here. Better do some cleaning up. Ah, that's better. Ага, яна пачысціла ўсё, што там не было. Эй, ты мне не даеш пачытаць свае имейлы. Мабыць, я хацела пачытаць твае имейлы. Сказала, што у яе мусіць быць там 3 гады ні имейлаў, на якія не адказвалі. І такая, вось трэба іх пачысціць. Усё пачысціла і мне не паказала. Добра. Лакацыя Ваген. Too many results to trawl through with a computer.
Better off using the documents Frau Wagner brought me first. Ага, вось мы можам прачытаць пра тое, пра Ваген, карацей. Ну, гэта мы ўжо пачыталі, напэўна, на сайце. Магчыма. О, мы можам пагугліць пра месца, дзе мы былі. О. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ха-ха. During the перестройка. Хе-хе. Добра. Пагуглілі і можам ісці. О. Можем пошукаць пра гэту Brand Shadow. Блін, мне падабаецца насамрэч, таму што вось тое, як тут працуюць гэтыя запыты, гэта падобна на тое, прабачце, падобна на механіку дыялогу вось першай часткі. Разумею, тут механіка дыялогу вось чыста вось гэтае кола беспантовае, але прышпільна, што яно тут ёсць хаця б у нейкім выглядзе. Таму што вось гэты блакнотик, нататнічак, ён прымушаў цябе хаця б трошкі думаць пра тое, што ты кажаш, таму што там былі варыянты, розныя топікі, па якім ты можаш размаўляць з людзьмі, але далёка не кожны з іх можа чымсьці дапамагчы. Ты можаш проста запытацца пра нешта, і табе адкажуць бязглуздзіцу ці нешта unrelated, ці ўвогуле нічога не адкажуць. Таму гэта было прышпільна. Нібыта невялічкі лабірынт. Добра. Некрологи. О, можем некрологию почитать. Вось гэта ейная маці. 2 гады таму памерла. Яна дужа хварэла даўно. Яна была ў сферы культуры, опера асабліва. Тут знову пра Алівію, яка ўсё арганізавала. Вы бачыце? Алівія і яе муж Дэн. То бок яны яшчэ і ажаніліся. І гэта было ў 2003 годзе. То бок неўзабаве пасля таго, як мы з'ехалі. Ясно, ўсё з імі ясна. Ага. Ага, понятно. Я зразумела. Що про Катюшу пишуть? I wish you could be here with me now, Katyusha. We would have found the shop together. Тут просто, што яна ў 2001 годзе і знікла. Без вестак. Як это написано? Катоуш. Ой. Ясно. Пагулілі і пайшлі. Ну, а гісторыю браузера пачысціць не. Па гэтай гісторыі цябе вылечаць у момант. Ты разумееш, Кейт?
Я думаю, што ўсё ж такі крама вось... Блін. Вось абое гэтыя варыянты неблагія, але трэба, напэўна, яшчэ паглядзець будзе. Я пагляджу, што тут ёсць. Ці мы можам сюды пайсці, паглядзець. Oh, hi, dear. О! Фрау. Якая подлога, вы просто поглядите, якая подлога шляхетная. А, не-не-не, выйсці нам рано выходзіць. Нам яшчэ разобрацца зусім. If you don't mind, I'm in the middle of a call. А, гэта тэлефоны. Лол. So, Miss Walker, were the documents of any help to you? To tell you the truth, I haven't had time to look at them yet. But thank you so much for digging them out for me. I'm sure they'll be a great help. Good. Let me know if there's anything else I can help you with. Do you mind if I ask you a few questions about your guest house, Frau Wagner? Oh, I'd be delighted. What would you like to know? Прышпільна, што яна знайшла падобную куртку на тое, што ў яе было. Я разумею, што гэта проста задызайнілі падобны персанаж, але вось буду думаць пра тое, што насамрэч яна проста знайшла нешта падобнае. Things seem to be quiet today. Oh, there's never many guests at this time of year. Actually, is she a guest too? Oh, yes. She arrived earlier. An elderly English lady. A former military officer, if I understood correctly. They say she's come on some rather unpleasant business. A burial, from what I can gather. Yes, Miss Walker. And she hasn't let go of the telephone since she got here. I'd love to know more about you, Frau Wagner. Божухна! There's not much to tell, really. Дякую At least nothing вялікі, that would change the Сівагор, course of history. напевно. Сподіваюся, правильно прочитала. Дякую But вялікі, I'm sure you've Сівагор, had an за eventful подарунковий life, сап. haven't you? Well, Мур-мур-мур. I was born І just after the вітаю war in Vagan, and I've котенятка never у left. котіній сім'ї, I opened яку this place отримала and ran it with my написав. husband until he died a few years ago. I'm sorry to hear that. Вельми приємно, You дякую. see, nothing to write home about. Then again, we were never ones for excitement, really. But we were happy, my husband and I. The room's just perfect. Thank you so Так, так, much. так. There's no need to thank me, Miss Вітанки, до Walker. речі. It's my job to make sure my guests are comfortable. And it's not every day we get a young American lady on a motorbike in the middle of the night looking for a mysterious shop. It makes me feel like I'm in a detective Їй novel. подобається те, що ми трошки нечто дослідуємо. Пришпільно. I have a few questions about Vagan. Good. Because if you'd asked me about the latest scientific discovery, I'd have to say pass. But if it's about Vagan, then you've come to the right person, my dear. О, What can you tell me about the district? Well, it's one of the oldest districts in Vagan, traditionally working class. Myself and a few of the other relics who live here цікаво, do ми try можемо to тут keep it from прогулятися, modernization and поспостерувати. mass Було б tourism класно. as Де best серце as we Оскара? can. Ось, тут. Other districts haven't been so careful. Є там and серце locals have been Оскара. forced to leave their Без district його because of нікуди. rising rent prices. To be honest, О, I haven't бачиш? had much time to find out about Бачиш Vagan серце? and the surrounding area. What is it I should know? For one, Vagan is very old, renowned for its charm and culture. As for the surrounding area, it Блін, як attracts mountain lovers пригоже, тут mostly, it просто being so near to the отвал Swiss Alps, of усього. course. The banks of the Dombra, the longest river in the country, are the delight of summer vacationers. Вау. Як гузик. My Ну, воно мені це правда quest здається here трошки is closely linked to the мniejsze region of стало. Vagan. Could you tell me a little bit about its history? I'd be glad to. О, історія, історія.
I found out about the woman I'm looking for thanks to a painting that must have been pillaged by the Brown Shadow during World War II. Doesn't surprise me. Wagen, and by extension all of Ostertal, was annexed and occupied by the fascists just before the war. They sacked, stole, and pillaged everything they could, just like they did in the rest of occupied Europe. The woman I'm looking for must have been about 18 in 1937. Was this an important date in the history of Wagen? Not that I know of, no. But I'm not much of a historian, and I wasn't even born then. All I know is that the troubles came the following years. Ясно, мы запытались у ее, что было важного у городе. У 37-му, я накажу, здається, нічого важного, але був бум фашистської ідеології. Nothing else comes to mind for the moment. Thank you for your time. Які є пропрацьовані, бачите, які є очі. Вау. І подавалося, що яно з долонь було. Мені так само подавалося, що яно було більшим. Але файно, що його зробили меншим. Могли б увогуле його видалити з гульні і адредконити. Я б не дуже покутувала. Але, поході, нам знову прийдеться його з померлих. Ой, достать. Матка боска. Добре, давайте. Я не ведаю. Мне подобаются обои варианты. Альбо гэты, альбо гэты. I don't think any of the shops I'm looking for can be found here. Так само не сюди. Некромеханіка, блін, я не ведаю, што між гэтымі дзвюма, тут вось, значит, це так, C4 і C5. У C4, не, C5 у нас ось фармасі, і у C4 антикваріат. Давайте паспрабуем у антикваріат зганяць. Выглядае як нешта лагічнае. District where the guest house is situated. Pity none of the shops are near here. Ну, все атрымліваецца. Вось я выбрала гэты самае. А що, ми тут нічого не можемо зробити? Їх треба було на мапі знайти. Окей. Looks like I'm almost there. I just need to check one of my choices. Something doesn't feel right. Так. Ні. Е5, Д3. Ну і ось Е5, Д3. Ні. I should stick with 3 choices. Checking more locations would be too... One of my choices feels off. I should change it. Что не так? Вітанки. Рука пакуль што як ёсць. Я вчора хадзіла на рэнтген, але результату яшчэ, вынікаў яшчэ няма. До рэчы, зараз праверу. Некалькі гадзін таму не было, напэўна, ужо заўтра будуць.
паходзе яны аператыўна робяць толькі калі гэта першы візіт, а цяпер паколькі ў мяне кантрольны, то ўжо ўсё адно можна 3 дні рабіць вынікі. Ага, паходзе ёсць. Так, пачакайце. Пачакайце. Вынікі ёсць. А дзе? Ясна, там нічога не напісана. Вось вы, канечне, спрытная курва, ну. Ясна. Адбыўся развод на бабло, таму што яны, калі дадаюць вынікі, у мінулым выніку было напісана, што ў мяне рука зламаная. Тут няма здымкаў у аплікацыі прыкладання праграме. Вось, але ёсць апісанне. А тут раней у апісанні было, што зламаная костка, а тут напісана проста апісанне. Стан пасля зламання аснавання пятай косткі правай сярэдзіны рукі, то бок. Што гэта мусіць мне сказаць? То нормально развялі яшчэ на 300 злотых. Я зразумела. Прыйдзецца ісці да лекара, халера іх дзяры. 8 разе, а? Капец. Так, D3. Вось мы даведаемся, як рука насамрэч, толькі калі я аддам 300 злотых. Класна. Нормальный развод. I should stick with 3 choices. И пошне C4. District where the guest... Okay. So these 3 shops are the most likely to have sold the painting case. I need to pick the right one now. Я думаю, что вось... The district seems like it's changed a lot since when the phone book came out. Ясно. Looks like the pawnbroker I found is no longer in business. An industrial estate. Нет, тут Difficult to imagine an art supply shop could have prospered here. The antique shop from the phone book is located in this district. Looks like it's full of similar stores. Що, треба йти сюди. No doubt about it. This antique shop is probably my best shot. Better hang on to the address. Ось, нам треба ось сюди. О, антикваріат. Just need to get the painting from my room and I can go and show it to the antique dealer. Ось, можемо поглядіти ще різні документи. Блін, я насамрэч, я не тое, каб мне шкада грошей на сваё здароўе, але гэта апошнія мае візіты да людзей, вось, якія займаліся маёй рукой, гэта адно сацыяльнае расчараванне. Першы раз я прыйшла, аддала вось 280 злотых. Чал, усё, што ён мне зрабіў, ён сказаў: ну так, у вас вось нешта з рукой не тое. Ну, можаце схадзіць на рэнтген. І выпісаў вось мне накіраванне. Вось гэта адзінае, што ён зрабіў важнага. Ну, яшчэ параіў маську. Вось я схадзіла на рэнтген, пасля рэнтгену мне знову прыйшлося ісці да лекара. Той лекар такі сказаў, што, ну, кшталту, ну так, у вас пералом. Я такая: no shit, bro. І ён кажа: ну, давайте я тады вам выпішу накіраванне на артез, але я вам сам яго не пастаўлю, едьце самі ў краму і там вам паставяць. Бро, я табе дала амаль 300 злотых. Ты ўсё, што ты мне зробіш, гэта выпішаш накіраванне на артез і скажаш: ну я проста яго ставіць не ўмею, едзьце самі са зламанай рукой у краму і купляйце гэты артез. Блядь. О, і вось зараз мне, чтобы даведацца, што з маёй рукой, замест таго, каб мне проста нармальна расшыфроўку напісаць, мне прыйдзецца зноў плаціць амаль 300 злотых для таго, каб доктар... Ну, халера, калі
Калі я прийду до лекаря, і він мені скаже, ну у вас все нормально з рукою, дайте гроші, я знову яе зламаю. Гэта просто капец. У меня няма ў гэтым месяцы грошай на гэта. Аб лекара, так, аб лекара. Гэта пиздец. Я просто адчуваецца бы нейкі скам, шчыра кажучы. Реально тупо скам. Я спадзяюся, што моя рука зажила, тому што яна не... Калі яна не зажила, то гэта атрымліваецца, мне знову придется атрымліваць накіраванне, мне знову придется ісці да лекара, і знову придется даваць грошы. Блин, гэта капец. Так, бярем малюнок. I just need to take this painting to the antique shop I found earlier. Ой, боже. Frau Wagner can tell me how to get Ён there. табе балюча зрабіў і фінансавым плане. А што табе рабілі з зубамі? Ну, калі не сакрэт. Я вось заўтра пойду таксама пакутаваць да стаматолага, і гэта яшчэ праз гэта ў мяне так дадаткова гарыць срака, таму што атрымліваецца зараз на стаматолага, пра маю дурную грошы, потым яшчэ на ортопеда. А есці за што, курва, есці за што. Вось. Як ён табе балюча зрабіў? Што? Як? Нічога цікавага. Всё, ідзём, мабыць. Упершыню ў жыцці зуб забалеў, ён аказаўся такі няўдалы, шматканальны, там 4 каналы, 2 гадзіны. Так, за кожны канал бяруць жэсць. Я вось баюся лячыць зубы са сваімі каналамі тут, таму што мне ў Беларусі было балюча, калі ў мяне, калі я плаціла за каналы. Я баюся, што будзе тут. Тут я, напэўна, вярнуся заўтра да хаты без штаноў. Божухна, тебе зараз часову поставили? А ці усе каналы тебе зрабілі? Ух. Капец. Яшчэ адзін, божухна. Ну, 1, не 3, напэўна, ўжо будзе папрасцей і ў фінансавым плане, і ў псіхалагічным. Трошкі хуценька. Будзе хутка. Але каналы, капец, у цябе, напэўна, зараз зубы баляць. Ну, таму што яны могуць пасля таго, як адыдзе гэтая замарозка, балець. У мяне вось таксама чысцілі. Не, у мяне канал не чысцілі мінулым разам, але там таксама ўжо стары зуб са старымі праблемамі, ён у мяне ныў 2 дні. Немагчыма было ўвогуле зосярэдзіцца ні на чым. Душа баліць, гаманец. Ой, разумею, Рыгана. Я спачуваю усім сэрцам. Have a nice day, Miss Walker. Дякую вялікі, вітанкі Энгрі Ральф і вітанкі кацяняткі Ральфа. Дякую вялікі за рэйд. The Dombre Guest House. According to what I've read, the Dombre is the longest river in Ostertal and runs through Vagen. Як ваш рэйд? Во што гулялі? Ой, як прыгожа, капец! Як прыгожа, немагчыма. О, вось гэта наш моцык. Ой, бачу, малаток гульню запусціў. Betty Vagen is practically all pedestrian.
After all those months on the road, I've gotten kind of fond of that old bike. Ён дагэтуль працуе, ось дзіва. Як рука. О, я ось гарэла апошнія 10 хвілін пра гэту руку зараз. Пакуль што вось яшчэ прыйдзецца, карацей, я зрабіла рэнтген, але нармальна, ну здымак у мяне няма доступу да здымка. І карацей, мне прыйдзецца аддаваць грошы зараз для таго, каб прыйсці да лекара, і ён мне сказаў, што ў мяне з рукой. І ў мяне так з гэтага срака баліць, тому што мне гэтым месяцу ўвогуле няма на гэта грошай. І гэта пиздец. Так, мотик. О, у нас что, открытый свет тут? Пришпільно. Як прихожа утульно. Так. Угу. Мы серьезно можем просто так гулять, шпацировать по городе. Ничего себе. This district is just so beautiful. О, це правда дуже пригоже. О, як класно. Вау. О, які чаліки сидять. Ну, добре. Блін, класно тут. Я пасля другой Сібіры не гуляў, ці варта самому прайсці, падаецца, трэцяя частка ёсць. І вось гэта так. Ёсць трэцяя частка, ёсць вось гэта, і я, шчыра кажучы, табе не параіла б трэцюю частку. Ну, напэўна, для поўнай гісторыі, каб цалкам усё ведаць, калі вось сапраўды хочацца, то можаш, але трэцяя частка проста гэта здзек. Рэальна абсалютнае гаўно. Я гарэла, калі я стрыміла яе, просто жэсць, жудасна. Гэтая частка пакуль што мяне больш задавальняе, у ёй ёсць гэты дух арыгіналу. Яна класная, пакуль што. Трэцяе гэта жэсць. У маці гэта мана яго не існуе, але вось ён, бачылі яго. Што я ведала? Лондар скончылі другі эпізод. Круто. Колькі там іх усяго. Ці файная гульня? Як яна падабаецца? Не ведаю. Я пра іншы мотик. Ну, гэта яшчэ круто, што тут можна тупа шпацыраваць, таму што ў першай частцы сапраўды у гарадах таксама можна было шпацыраваць. О, мы можам паехаць на трамвай. There's the famous Vaughan tramway. I'd better take a look at the map to see which line to take for the Antiques District. Рагана напісала, што Энгрі Ральфу яшчэ Сімс праходзіць, але... Прыходзіць Сімс, гэта, канечне, цікавы квест, толькі калі не Life Stories, таму што прайсці Сімс гэта цікавы квест сам па сабе. О, вось нам сюды. Мы знаходзімся тут, а нам ехаць сюды. Ну, я хачу яшчэ трошкі пашпацыраваць гульня. Ага. Мяне недастаткова поінтаў у Ральфа. У нас не дуже супадаюць графікі, у тым сэнсе, што ён звычайна стрыміць, калі я на працы, ці
чимсь іншим заняти, тому мені мало поінтів, я б так само на Sims закинула. Карацей, Ральф, я тобі не раю гуляти увогуле ў трэцюю частку. Тут вось на пачатку гэтай часткі ёсць рэкап, праўда, з яго нічога не зразумела, але ў трэцяй частцы я не магу сказаць, што яна вартая таго, каб пакутваць. Толькі калі ты не хочаш вось цалкам атрымаць увесь экспірыенс, цалкам вось ведаць, што ты бачыў усё, тады можна. Але я не магу сказаць, што гэта тое, што сапраўды варта перажыць. Потому што гульня это другая. У бясконцая колькасць лапак, гэта будзе несправядліва. О, сядзім на прыпынку. Так, мы знову штосьці не зрабілі. Не дуже уважліва гуляю, відаць. О, гэта мальцягнік. Файны ружовы. Ты маеш на увазе лук? Гэта насамрэч. Карацей, я спрабавала ў ружовы лук Кейт Уокер з першай часткі. Бо гэта куртка ружовая. Яе падобная была ў першай частцы. I did hear something of the news before coming out. What's the latest then? They reckon they found remains dating back to World War II, when Alpine resistance networks led refugees across into Switzerland. Nasty times were those. Yes, not the best times in our history, were they? Ой, класно, давай. Дайся цудоўна гучыць. Ці ты з тых людзей, якія збіраюць дайса? О, мы можам просто, бачыце, ехаць у трамваі і чыліць. Як у Life is Strange, нібыта. Вітанкі, Джек Блэк. Ну вось круто, што тут можна атрымліваць асалоду ад гэтых момантаў, гэта класна. Амаль што сінематик. Всё, мы прыехалі у раён антыкварыяту. Так, гэта Кейт. Ну, ведаеш, 20 гадоў прайшло для нас. Магло змяніцца, для яе прайшло. Так, калі не памыляюся, ўсё адбываецца ў 2002 годзе у першай частцы і другой. Карацей, тут прайшло ўжо 3 гады. 2-3 гады з тых часоў. О. Хе-хе. Яна бачыла некаторае гаўно. Я разумею, мне таксама страшна. Мне страшна, што малаточак гэта ўбачыць і Рудзі, і яны перастануць са мной размаўляць. Адкуль у вас столькі лапак? Чаму вы іх ні на што не выкарыстоўваеце? Трэба прыдумаць яшчэ, на што вас можна разводзіць. О, часописы и газета. Что тут пишут? Мяу! Мяу. Мяу. Мяу-мяу. Кау.
Кау. Кау. Кау. Кау-кау. Мр. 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 Кау. Мяу. Ой, мяу. Кау. Кау. Мур. Кау. Няу. Няу-няу. Кау. Мняв. Кау-кау, кау-кау-кау, няв, няв-няв, няу, мур-мур. Курняу, курняу, кау, няу-няу. Мрау, мрау, мняв. Крау. Кау-кау-кау. Няв. Мня. Ма. Мя. Мя. Мур. An antique shop, but not the one I'm looking for. Кау-кау, няв, мрау. Мра. Мра. Yeah. Miller's? Oh, straight ahead, Fraulein. You can't miss it. Miller's is just over on the corner. Мя. Бр-бр-бр. Фыр-фыр-фыр. Мя. No, that isn't the antique shop I'm looking for. Мр. Курняу. Кау. Müller und Söhne? It's just over there, on the next corner. Feels like I've completely lost my appetite since the mines. And yet, Vagan is famous the world over for its cakes. А. Ня. А. Все. Сесія воркотання скончилася. Всім дякую за увагу. І за уділ.
Так ось, Акама 88, Even вітаю Simon Катіна Steiner клубі. wouldn't have Сподіваюсь, done any тебе better. тут сподобається. I hope he and his granddaughter are okay. Блин, насамрэч хочется просто тут подоследовать все и не шукать адразу правильное место. Это неяк не так весело. That reminds me of the Souk of the Yukels. I really miss not traveling with them sometimes. What an authentic district. Brings up memories, too. But I should focus on the Muller shop now. Добро, мы нечто исследовали. Неблаго. Что у нас на версии? О! Не-не-не-не-не. Вернися. Мне цікаво. Я боюсь, што вось мы сюды можам зайсці, і гэта правільнае месца. А мабыць, і не, мабыць, у версіі. На версіі, так, не. О! А як прыгожа, капец. Ой, як класна. О! The top brands have nonetheless managed to get a foothold in the district. Як тут класно. Справді вельмі утульний город. Hello? Although I think old Miller must be in the middle of stock taking at the moment. Müller und Söhne. Mother and son. This must be the place. Добре, ми знайшли місце. Де? О, I thought as much. So, Hans was here in Wagen after all. ага, гэта That нешта... hallmark on that sphere proves it. А, гэта штось те, што Wonder what зрабіў that Ганс, правда? automaton was used for. I have to get a closer look. Well, that is if someone lets me in. Подобно на броненосца. О. Читаю. Inventory day. Ring 3 times for urgent matters. Ага. Инвентаризация. Looks like he's busy. I need to attract his attention. Звонить тройчі у термінових випадках. У випадку термінової справи. Тройчі. You rang? Yes. Sorry to bother you. Ну, это самое. Эти погляд. О! Шмотки краша, что ён тут робить? I should talk to the antique dealer.
I can always browse later. Добре, поглядім. I was in the middle of an inventory. Так. Is it urgent? Тут вельмі класне сполучення ар-дека, арт-ново і стімпанку. Мені вельмі подобається. Hello. I mean, guten Tag. Herr Müller? Guten Tag, Fräulein. I am stock-taking, if you will. Oh, sorry to disturb you, but if you don't mind, I'd like to show you a painting. A painting? Yes, of someone I'm looking for. A girl who apparently looked like me. Well, I'm rather busy. But all right. Show me. You see? It has the name of your shop on it. Yes, the label certainly comes from here. It's very old, though. It's the only clue I have as to the whereabouts of the girl. I see. My guess is whoever owned the painting must have been a client of the shop before the painting was stolen by the Brown Shadow during the Second World War. That's all very possible. That was when the shop sold materials for artists. As you can see, we don't sell that type of article anymore. Do you mind if I take a look? Be my guest. Мені цікаво, хто це намалював. Do you know anything about the artist? Well, I'd say the style is close to the Naturalist school, which makes sense given the date on it. The signature is very faint. From what I can make of it... No. The name doesn't ring a bell. Sorry, Fräulein. Не ведаю її. How could the case have come from your shop? Going by the date, the painting must have been done in my grandfather's day. Back then, the shop sold materials for art, and this type of case would have been used to protect the painting. Крама Or to carry продавала documents, a manuscript, матеріали or для even мистаков. sheet music. Apart from that, there's not much else I can tell you. I've been told I look like the model in the painting. A slight exaggeration, no doubt. But is there any chance that you know who she could have been? There's no exaggeration, Fräulein. Indeed, she does look like you. But I'm sorry, I've never seen her before. Pity. You were my last hope. I can tell you where it was painted, though, if it's any help. Він може нам сказати, як це було Yes, I'm намальовано. certain. That's the refuge at the Silberspiegel. You can make out the mountain circus in the background. It overlooks Wagen and leads to the Swiss border. Right. You can get there by the tramway. Just Можна head на трамвай southeast туди їхати, and get off нормально. at the end of the line. Круто. Thank you. You've been very helpful. Mind you, there's quite a hike from the station to the refuge. Oh, I'll manage. Anything else, Fräulein? Actually, there is. I noticed an object in your window there. A strange metal sphere which might work with an automaton mechanical heart I have. Yes, it's an authentic Vorarlberg. Do you mind if I try it? No, not at all. Let me get it for you. Яна хоче поспробувати серце туди запхнути. Коли Оскар буде броненосцем, добре, я можу це пережити. Тому що ён супер надокучливий. Here you go. Thanks. Я не супроть буду, коли... Ой, коли ён будзе броненосцем. Во. Гэта лагатып Фаральберга. Hans's logo. Ну, гэта не толькі лого Ганса. Па шчырасці. Ага. Ой, якая зараз музыка заіграла пришпільная. Мені подобається. О!
Ага. О, я веду, что это такое. Классно. Вось што мне яшчэ падабаецца. Гэта тое, што ў гэтай гульні нарэшце ўсё ж такі больш механізмаў фаральбергаў, таму што ўвогуле ўся серыя яна пра гэта, пра аўтаматы. У папярэдняй, у трэцяй частцы яны былі, але яны былі не да месца, то бок яны былі недарэчныя, яны былі крыцей. Нібыта іх было мала, яны былі нібыта туды уціснутыя незразумела чаму. Я разумею чаму, каб хаця б хоць штосьці было ад арыгіналу, але ўвогуле уся ж дылогія арыгінальная, яна пра тое, каб калупацца у аўтаматах фаральбергаў, у аўтаматах Ганса, то бок з рэдкімі выключэннямі. То бок гэта ўвогуле адзін вялізны пазл, не толькі квест. І гэта крута, што тут гэта ўсё ёсць. Так, гэта абсалютна знаёмая рэч, вельмі прыемна яе бачыць. Такі ажно такія прыемныя пачуцці адчуваю, проста праз тое, што я бачу гэты ключ фаральбергаў. Ага. Ага, як класна. Ага, нам трэба... Something's obstructing it. It moved. Maybe it can be opened. Якая музыка? Ви просто послухайте, вау. It moved. Maybe it can be opened. Обожаю. Вельмі класны кампазітар. Круто, што ён і над гэтай часткай працаваў. Увогуле, у трэцяй частцы былі файныя моманты. Гэта музыка і арт. Заднікі вельмі прыгожыя. Ось, але акрамя таго, нічога класнага там не было. І круто, што гэты ж кампазітар працуе і над гэтай часткай гульні. Так, ага. І тут ёсць. Ага. Looks like there's something underneath its scales. Як зразумець, якія лічбы выкарыстоўваць? Тут 0, 2, 4, 6, 8, то бок цотныя лічбы, а тут не цотныя. Mom. Гэта, дарэчы, музыка, гімн гэтага горада. А гэта рэч належала маці Кейт, то бок, магчыма, ейная маці з гэтага гораду. Ці ейныя бацькі. Блін. Добра, давайте паспрабуем на адзін. Wrong one. I need to start over. Ага. Мусіць быць нейкі адказ. Я хочу подаследовать. Sorry, Fraulein, but I can't help.
I'm not familiar with objects of such mechanical precision. Все нормально, зараз розберемося. Може просто 37 увести, но кшталту там же 37 год. Блін, як класно все зроблено. Після третьої частки... Ох, просто класно. Відчувається глоток свіжого повітря. І гта музика. Ага. Нас шукає гэты чал. Фрау Вагнер яму не дапамагла. Але сказала, што мы ідзем у гэты Антикс Дистрикс. Ага, то бок ён знаходзіцца ужо тут. Гэта... Я зразумела, гэта дэтэктывы, які нас шукае ўжо 3 гады па ходзе. Ой... Добра, добра. Гэта прышпільна, што мы можам паглядзець на гісторыю і з ягонага пункту гледжання. Цікавы наратыўны прыём. Добра, давайте я паспрабую 37. Тут, напэўна, мусіць быць код, як на сейфе, але як зразумець, што гэта код, што за код? Wrong one. I need to start over. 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 Да, так, конечно, калі ласка, можешь прапанаваць версію. Wrong one. Потому что I need to start я over. пакуль што не прыдумала, адкуль пачынаць. I'm sorry, but I must be getting back to my inventory. So, if there's nothing else... Ты маеш рацыю, я забылася пра гэта абсалютна. Дзякуй вялікі. Там сапраўды быў подлога нумар серыйны. Так, вельмі файная здагадка. Я думаю, што яна цалкам правільная, ты маеш рацыю. Ось, так. Добра. Про геймер мув. Нотатничек. 29. 36. 70. Я могла б гэта напісаць на тэлефоне, але мне, ведаеце, у дзяцінстве, калі мы гулялі ў гэту гульню, мы, конечно, все писали на паперках, таму дзеля старых часоў будзе паперка. Так, 29, 36, 70. Ага. Ага, 2. 20. 9. Ага, теперь 3. «42» так само неблагий вариант, я упэўненая. 36. Яшчэ, ведаеце, дзіўна, што вось тут аўтаматы Фаральбергаў рэдкасць, і яны такія нерэдкія у першай і другой частцы.
Є, дякую, дякую, вялікі, дякую. Вось гэта месца пад ключ Фаральбергаў. Нарэшце. Няўжо гэта сапраўды? Якія мусяць быць шансы, каб гэта было месца пад сэрца? Добра, я думаю проста, што гэтае сэрца, яно устаўлялася, убудоўвалася ў іншыя аўтаматы. Просто занадта зручна, канешне, божухна. У нас цяпер яшчэ будзе надакучлівы робот. Ну што, мы адчулі гэта цудоўнае пачуццё, што мы адны, і нам не ядуць мозг. Всё. Можаце забыцца пра гэтае пачуццё. Апошнія хвіліны, секунды спакою. Fascinating. Oscar? Kurwa, ешь. Oscar, can you hear me? Я спадзяюся, не ўмее размаўляць. Hello, Kate Walker. Ну, Оскар, ты стаў прыгажэйшым, я табе скажу. Ты стаў выглядаць лепш. Bringing you back to life is getting to be a habit. Так. But I'm so glad you're back. Delighted to see you too, Kate Walker. But I seem to have an internal management issue. This host body's instincts seem to be at odds with me, and... Oscar, is everything all right? Oscar? Oscar, come back! Його I гістерика. can't control myself. Help, please, Kate Walker. Help me. Oscar, where are you going? Все, ми скрали автомата. Oscar, wait, come back! I am out of control, Kate Walker. Добре, я у шоцы, што я зараз гэта скажу, але Оскар, Оскар кьют, Оскар даволі милы, просто у-тю-тю, ми-ми-ми, а Оскар милый. Капец, якія зброшеныя часы, сапраўды. Што Оскар стаў милы. Kate Walker, help! Ты я бегу, боже, наперакідаюся. Намуціў ты тут, канешне, божухна. Oscar, answer me! Давайте дапаможам Кейт Уокер знайсці Оскара. Курва вож, ну. Курва еш. Oscar, Oscar, are you there? Мужчина, супокойся, ну не мужчина, робот. Talk to me, Oscar! Автомат. Я чую, не там. Have you seen an automaton? Like a small animal. Oh, I sure did. The little bugger just rushed inside this Ага, coffer. ясно, он внутри. Well, do you have the key? Oh, I have plenty on my stall. Please feel free to find the right one, and then get the hell out of here with that pet of yours. Оскар, ну класіка. Hang on, Oscar. Мы не паспелі Stay where you толькі are, okay? яго уключыць, ён ужо стварае праблемы. Kate Walker. But please hurry. This host body's instincts are fighting me for control.
Абавязкова, калі ласка, я вельмі прашу, каб гэты інстынкты яны працягвалі дзейнічаць, таму што мне падабаюцца маленечкі Could be кьют-вожы. this one. Or another. Oh, come on, there must be a way to see which key is the right one for the coffer. Ага. Я возьму просто обои. Все. Well, this one could work with the coffer. I guess. Я все просто возьму, Кейт. В чем проблема? А, I guess it could open the coffer. так, ён такие кругленькие, нормально. О. Хе-хе. Тут что яшчэ есть? Ой, яшчэ вось гэты ёсць. Ага, ён вот That one could be as good as any. Окей. Просто возьму усё, мне нормально. Угу. Добра. Зараз паглядзім, які у нас ёсць варыянты. Вось гэта падобна. Не. А мабуть так. Добра, яны ўсе падобныя адзін да аднаго. Я думала зараз нешта разумнае прыдумаю, але я просто па чарзе іх выкарыстаю, значыцца так. This is the one. Фу, easy. Easy, про геймерка. Ха! There you... Oscar! Максима. Ow! Don't! Бля, Оскар! Який ти Oscar, капець don't просто. Move. Божухна. Я гэты снікеры всяких у фантастычных фантастычных істотах. There you are! My apologies, Kate Walker, but it seems I am unable to take over this body's instincts. It won't budge. Треба смакоть смакоту придумати. Hang in there, Oscar. I'll find something to force it out. I mean, you out. But whatever. You know what I mean. Йому, мабуть, блискоточку ніяку. Хай музика глушить моє почуття, я губляю свой боль серед шерих дворов. О! Не? Это краш. Блин, а где? А что мне придумать? No, I can't use that. Hey, wait a second. Ось, так. Ага. На! What are you? Sorry, Oscar. It's all I could come up with. You need to fight it, Oscar. Божухна! Паркур от Оскара. Ой. Fight it, Oscar. Вось ты где. But I can't. Добра, гэта смешна. Ага. You can do it, Oscar. I know you can. He's trapped in a dead end. I got him now. Божухна. Вітанчики на босса. Все, бежим. Все, трапился, холерник. Oscar, what are you doing? No! I am unable to control the beast's infernal instinct. Я такие милые, я Help не me, Kate Walker. Okay, calm down. Ah! Good boy. Nice and easy. That a boy. Добро. Я и что говорил, даже это слово. That's enough. You come back here right now. Не, это не спрацує, нам треба... Who wants a treat? If you come now, I'll give you a treat. Ось. Come here now. Смакоту. Я обещаю Oscar! смакоту. Oscar, don't! Oscar!
Ні! Please come back! I need you! Бля, мы просрали Оскара. Не, ну... Пацук. Ну все, отрымливается, мы сдаемся, лол. Ну я. Ой, капец. Ой, капец. Ой, добре. Я сдаюсь. Мы просрали Оскара, і яшчэ мы трапілі на бабос да антыквару, тому што 100% аўтэнтычны аўтаматон у файным стане каштаваў проста цэлы маёнтак мусіць быць. Всё. Всё, мы просрали. What the hell was that beast? Блін, ну атрымліваецца, мне цікава. А ці можна было нармальна яго сабе забраць? Я просрала сюжэт гульні. Ну всё, Our motto said to атрымліваецца. take the tram to get to the refuge. Мгм. Ну, погнали. No, not again. Not Oscar. Oh, darn it, why do I have to lose everyone I love? Ну, життя такое. На жаль. Все, ідем пытацца, колькі нам грошыкаў цяпер. Мы яму павінныя. Капец. So, couldn't you catch it? No, sorry. I lost your Vorarlberg sphere. Oh, forget it. Nobody wanted it anyway. And it was taking up window space. Automatons don't fascinate people like they used to. Добре. I imagine you're the only one who will notice Fine. it's gone. It's a terrible loss indeed. More than I could say. But thanks for all your help anyway. You are very welcome. Good day to you, Fraulein. Thank you, Herr Müller. I'm off to the mountain refuge you told me about. Good day. Come on, Kate. Herr Müller gave you all the pieces of information you needed. And Oscar must be long gone now. Better move on to the tram. Давайте яшчэ раз праверым, ці ён там ёсць. Блін, ну нам трэба было мець ласуначкі нейкія з сабой, конечно, пры сабе. А тое прасралі Оскара. Не тое, каб я дуже люблю Оскара, ён супер надакучлівы. Але, ну, шкада. Мы з ягоным сэрцам ужо колькі насіліся. Ну так, добре. Нам цяпер на трамвай трэба ісці. Ну, у гэтага горада, канечне, ёсць вайбы горада з першай часткі, у якой пачынаецца... у якім пачынаецца гісторыя. What the hell is my broom doing here? Але людзей тут больш, канечне. Damn thing is on the loose, huh? Well, good riddance. I say, how curious. Блін, ну, галоўнае зараз, каб нас не схапіў гэты чорт, то бок дэтэктыў. Спадзяюся, мы зараз з ім размінімся, але мы зараз нарабілі спраў з гэтай сферай, ну, з гэтым Оскарам, і цяпер дэтэктыў дакладна будзе ведаць, што мы тут былі. Не, нам у той бок.
Не, все правильно. Так, нам вось сюди. Прышпільна, што у арыгінале сродак перасоўвання транспарту гэта цягнік, а тут гэта вось шмол, цягнік, там як трамвай. Гэта міла. Ёсць, так бы мовіць, нейкая пераймальнасць адчуваецца. Як пригожа, капец. Неймоверно. Вау. Ось. Тут сапраўды нават калі сюжэт апынецца гаўном абсалютным, гульня выглядае просто неверагодна. Увесь дызайн гэтага горада, гэта вельмі чароўна, вельмі дэталізавана, вельмі атмасферна. Вау, ён яшчэ як пад'ёмнік працуе. Ух ты! Ганс класна прыдумаў. Круто. Хаця, мабыць, дзесьці сапраўды ёсць такія ж трамваі. Я проста не ведаю. Ха. Классно. Нас, походу, тут чекають. Ага. Ага. Чалик уже доведался, что мы просрали Оскара. Ага. Чал кажет, что по ходе у Кейт на себе накликала некий проклён, калі яна збегла разам з Гансом Фаральбергом амаль 3 гады таму.
Яна не збегла. Яна ж зрабіла свае справы. Яна падпісала дакументы. Я толькі не памятаю, ці яна іх аддала. Але і ўсё нармальна. Пішоў гнаць на яе далей. Ага, во... Ё... Капец, ён тут. Праблемскі. Проблемс. Гэта пагана. Not exactly welcoming. I bet if no one here. Hardly surprising. Thanks, but no thanks. Не, я згодная. How nice. Капец, тут так утульна так само. Угу. Гэта круто, што мы можам даследаваць гэты горад. The refuge must have been a popular destination for vacationers. Ага. О. Я б так покаталася зараз. А не покаталася б. Рука. Не, реально, мне падабаецца. Гэта круто, што яны адкалалі канцэпцыю вандровак, таму што ўжо для трэцяй часткі яна не пасавала. Тут ёсць вандроўка, але яна не такая эпічная і маштабная. І насамрэч гэта круто. Блін, прыгожа. It's so beautiful, so calm. But what am I doing here? Well, they say bad things come in threes. First Mother's death, then poor Katusha, and now Oscar. I can't believe I've lost him again. Am I doomed or what? Thank goodness I've still got the girl in the painting. Something to hang my hopes on. But maybe I'm just kidding myself. And why me? Why not Katusha? Why did she have to die? It's like this painting has chosen me. Oh, it's a beautiful place. Don't know what I expect to find here, though. Yet somehow it feels right. Can't say why. I mean, why am I so sure this mountain refuge has anything to do with the painting? Катюша померла. Мать померла. Maybe I'm just a hopeless optimist. Or a lost dreamer. Оскар... I guess there's only one way to find Оскара out. яна згубіла, атрымліваецца, вось што ўсё пагана, жыццё паганае. Але вось кажа, што гэтая дзяўчына на малюнку, гэта малюнак, гэта ўсё адзінае, што яе засталося, прычына жыць, так бы мовіць. Яна лічыць, адчувае, нібыта гэты малюнак яе абраў, і гэта месца яна адчувае сябе неяк правільным, нібыта яна на сваім месцы. Herr Müller was right. It's quite a walk to the refuge. Well, I guess the sooner I head out, the sooner I get there. 7,5 кілометраў. Няблага яшчэ і па такой дарозе. Ну... Не, 14 і добра.
Сподіваюся, у яє водичка. Дійшла. Какое малюничее место. Bit too close to the edge, if you ask me. I should find a safer spot. Каже, що занадто близько до краю, коли її запитатися. Їй не Wow, what a fantastic view. I should try and find a better spot to admire it from. Пригоже. I better be careful here. Too many fallen trees and wobbly rocks for my liking. Згодна. Страшно ніяк. О. What the hell was that? Походе, гэта той самый чалік. О! Зайчик. О, водоспад. Looks like all sorts of wild animals live in these mountains. О, тут есть Дик. Ха-ха, Дик-пик. Нормально. Дик-пик угульни. Hiking tips? Thanks, but I think I'm starting to get the hang of it. Гэта парады для тых, хто ідзе ў паход. Вандроўка. Ну, я думаю, што ўжо сапраўды запозна. Мы ўжо самі разабраліся. Ну, добра. Што цікава? Не. Всё даволі стандартнае. Написано, што трэба вітацца з іншымі вандроўнікамі. І розныя... Карацей, напісана розныя варыянты прывітання на розных мовах, потому што ад таго, у якім рэгіёне гэтых гор ты знаходзішся, ад гэта будзе залежаць, на якой мове лепш вітацца. Окей. О, да, як пригожа. Водоспади пригодні. Так, ми штось не зауважили, але... Окей, йдемо далі. Well, that was one heck of a walk.
Добре, что яна у теплом ходит. Oh, come on. A ladder now? Лестница. Спочуваю, Кейт. Я думаю, что ноги у яе уже отваливаются, а тут еще и лестница. Okay, let's just do this. Едем. Pretty sure there must be another way. Едем. Тут треба рухать мышкой, как бы подниматься по лестнице. Ви знайшли. Нам сюди треба було. Finally. Oh. Нарешті. That must provide energy to the refuge. Ага, все працює на воді. Окей. Блин, я боюсь, что этот шарик может быть внутри. І у нас знову почнеться некий боевик. Екшон. Замість утульного пазлу. Потому что третья частка была подобна на вельми дивный екшон. Без акшона причем. I've seen that before. Ага. That must be it. Анимация тут, конечно, не идеальная, или значно лепшая, чем в минулой частице. Now I should try to find a matching point somewhere. Ага. Так, добре. Не, почнем, напевно, отсюда. Не? Як поздно. Ось. Гэта узгорак нам патрэбны. No matching points here. I should try something else. Ось яно. No, it doesn't match. Ось гэта. Вострые Those піки. sharp peaks, they look exactly the same. Потым вось гэты узгорак. Okay, a lot of rocks over there and in the painting, but I need some more specific comparison points. Добра. Вось. Just what I was looking for. Perfect. Добра. І, напевно... Не, ну небо. Повсюду небо. Beautiful sky in either case, but that's not enough. Looks similar, sure, but it could just be a coincidence. I need to find more accurate clues. Добре. У вигляді серця. Частка гори.
That rock wall. It can't be a coincidence. Wow. Hardly changed at all. Breathtaking, isn't it, Fräulein? Beautiful. It is called the Silberspiegel, our local pride. Judging from my painting, it wasn't that different 60 years ago. Ну, это горы. Ma'am, is everything all right? Yes. It's just that you look very much like the person in the picture, Fräulein. So, you do know her then, don't you? Can't say I don't, but it was a very long time Походу, ago. зараз буде флешбек. Actually, I've come a very long way to find out about her. А мой ні. I would really like to know who she is, or was. It's very important to me, you see? And why is that, Fräulein? Бабулі, давай, скажи. For a start, I've lost everything, including people very dear to me. I think you know what that is, right? And the girl in the picture has given me a reason to go on. It might sound strange, but it's like some kind of calling. I see. By the way, what is your name? Oh, Walker. Kate Walker. I am Lenny Renner. Nice to meet Ой, you, дякую Frau за Nenny. водичку. Demoiselle, my dear. My legs never did manage to get me to church in time. Oh, Demoiselle Lenny. Well, Fräulein Walker, 1937, you say? Ah, that was before the war, when I could still run like the fawn wind. Father was the manager in those Flashback? days. Блін. Добре. Я думаю, что після флешбеку нам варто спинитися, тому що... It was one summer evening that the whole story of your painting began. I remember it like it was yesterday. A group of scientists were staying at the refuge to prepare for an expedition to some faraway place in the east. They were being trained by a local alpinist who was to guide them. His name was Leon Kabatis. Oh, handsome as a Greek god he was, and an Olympic champion no less, very popular with the ladies. And he was lovely to me. Would give me a wink and a smile whenever I served him his beer. Thank you, Demoiselle Lenny, he would say. In French, if you please. Made me feel like a proper little madam. But then Frau Junta would always shoo me away. Frau Junta? Must have been in her mid-20s. But of course, to me, she was an old hag. Past it. And I didn't like the way she bossed my Leon around with that camera of hers. The refuge was buzzing. Everyone was jolly. And the scientists were there, debating as usual about this and that. A cheerful bunch, really, despite their disputes. Except, that is, for one, Frank Hoss was his name. Preferred his own company. Though I could see, even with my young eyes, he was devious as the devil. But what about the girl in the picture? Well, she was there that evening too. She had come to work through the summer. Her name was Dana. Dana Rose. Ah, she was as cute as a button and well-mannered with it. Even father was sweet as a lamb to her. Take care of the scientist drinks, then go around taking orders. And have a look at the stove while you're at it. Yes, Herr Gustav. Will you be alright now, Dana? It's the first busy night since you started, so just ask if there's anything you need to know. Alright, my lovely? Thank you, Herr Gustav. I'd be grateful if you could give me a few pointers. Oh, there's not much to it, really. Keep up your smile and the twinkle in your eye. Add that to a bit of friendly banter, and you'll soon have them eating out of your hand, my girl. But what should I talk about?
For a start, people love to speak about themselves, right? But make sure you have an escape line ready, in case they drag on, or if things become, inappropriate. Вітанки, Especially так, when я they've had розумію one or two українську. too many. Так, So это у stay on правилах your чата guard and you'll be позначено. fine. Smile, Banta. Guard up. Так, ну, поході, That's Дана it. тут 'Cause you don't want old працює Gustav having to wade офіціанткою. in and pull you out of Ось trouble. зараз You hear він me, нам Dana? тлумачить, що і як. Don't worry, Herr Gustav. I'll be fine. Гэта ей на перший день такі ось Off you trot насичені. then, my lovely. Ой. Keep smiling, and you'll have them carrying your tray. for you. Вітанки у Катін-клубі. Сподіваюся, тобі тут сподобається. I need to serve those drinks to the scientists. Бу. Добре. Карацей, нам зараз ось гэта бабуля расказвае, што было, ну вось гісторыю гэтага малюнка і вось пра Дану Роуз, якую шукае Кейт. І карацей, вось гэта пэўны вечар 37-го года, калі вось сюды прыехалі нейкія навукоўцы. Сярод іх быў вельмі прыстойны адзін, паходзе ён і намаляваў Дану, таму што ў яго вельмі падобнае прозвішча на тое, што якім падпісаны гэты малюнак. Але разбярэмся. Так, гэта беларуская, так. Ой, прывітанне. Дзякуй вялікі. У мяне шчыра да стрыма быў настрой суперпаганы, але зараз ужо файна, таму што гульня, яна карацей сталася яшчэ больш прыўкраснай, чым тое, якой яна падалася на папярэднім стрыме. Яна вельмі утульная, вельмі класная. Я ў абсалютным захапленні. Пасля трэцяй часткі, ну, літаральна неба і зямля. Так, адзін спрыц, яшчэ спрыц і што гэта пасля другога спрыца, я не ведаю. Яшчэ два. Ой, дзякуй. Я намагалася, мне проста вось ружовая куртка, вось я подумала, што яна падобная па вайбу на куртку, якая была у Кейт у першай частцы, вось такая. Там нешта падобнае ў яе было. Падумала, што будзе вельмі пасаваць да стрыма. Я з Беларусі. Як гэта вось усё зрабіць? Окей. Между собой гэта трэба рабіць. Ага. Не. Не. Адкуль я веду украінскую? Ну, па-першае, я размаўляю па-беларуску, а беларуска-украінская, яны вельмі падобныя адна да адной. Ты ж разумееш мяне, калі я размаўляю? Ну, вось, гэта працуе і ў адваротны бок. То бок, беларусам, якія ведаюць беларускую мову, даволі проста разумець збольшага украінскую мову. Ну і плюс я увогуле з каменскага раёна Беларусі. Ён знаходзіцца, ну вось, бліжэй, канешне, да Польшчы, але да нас даволі блізка Украіна, таму я з дзяцінства чула, як людзі размаўляюць па-украінску, таму не тое, каб мне складана дужа разумець на слых украінскую мову. Ну, я не могу сказаць, што гэта бомберка, гэта проста, гэта літаральна вось пад скураную куртка. Магчыма, на бомберку падобная вот зараз паглядзела, але просто куртка. Вітанкі, хто завітаў, вітанкі, шаноўнае панство. Вітанкі, вельмі прыемна бачыць, у нас такая утульная гульня. Так, у нас два спрыца. Яшчэ да спрыца у нас ідзе яе дзённік, трэба будзе праглядзець яны дзённічак.
Ну, гэта натуральна. Я насамрэч не ўсё разумею ў украінскай мове. Яно, карацей, праз кантэкст у мяне падбіраецца тое, што я не разумею. Ну, гэта нармальна. Родзічы на Гомельшчына. Ясна. О, бацька беларус. Прышпільна. Атрымліваецца напалову беларус. Ага. Карацей, мы тут працуем дзеля таго, каб мы маглі заплаціць за сваю адукацыю. Гэта чалік. Так. Конец школы. Апошні дзень. Всё. Ага, яна хоча зарабіць, тому што яна ж далей плануе, ейныя бацькі плануюць, што яна будзе далей вучыцца ў Парыжы. Ну, на Парыж ёй трэба грошы, таму яна вось зарабляе грошыкі. О, гэта сям'я, дзе яна працуе, атрымліваецца. Ці гэта ейная сям'я? Ага. Гэта фашысты цяпер пераследуюць ейную сям'ю, ейных суседзяў. Кабздец. Вырас у Украіне. Ну, гэта нармальна. Я не магу размаўляць па-украінску, насамрэч. Я ведаю, што ёсць беларусы, якія могуць сказаць гэтае слова на «п». Праверачна. Я не магу яго вымавіць, з першага разу. Магчыма, з нейкага пятага ў мяне атрымліваецца, таму што фанетычна беларуская і украінская дужа розныя. Не дужа у адносным сэнсе, але адносна адна адной у нас розныя фанетычныя прынцыпы некаторыя, і фанетычныя прынцыпы беларускай мовы перашкаджаюць мне гэта вымавіць правільна. Мне трэба трошкі зламаць свой мозг, каб сказаць гэтае слово. Ось. А як справы... Так, я зараз, напэўна, неправільна скажу. Бетельгеза, напэўна, правильно читаецца. Як у вас справа? Я насамрэч шмат якіх слоў і імён не кажу, таму што насамрэч дужа саромеюся таго, што нешта неправільна скажу. Гэта капец. Яна хоча пасябраваць з дачкой. Ну, вось гэтай пані, якую мы сустрэлі пасля. Ой, класна. Гэта я таксама табе ў фончыку дапамагаю працаваць? Ці дапамагаю? Вось. Я не ведаю, у нас ёсць дакладна слова «шчучыншчына», каб правяраць, але я думаю, што слова «шчучыншчына» даволі проста сказаць украінцу. Я не ведаю, якія яшчэ такія ёсць з закавыкай словы праверачныя. Магчыма, я проста сама іх вымавіць магу. Ага. Всё, є шмат працы шмат. Добра, один спрыц і на Б, і два на Н. Добра. Погнали. So this is the Spitze. Шпиц, окей. Here's the Nebel. Нибель и... А что это такое? Не. Добро. Я хотела просто поклеить. Birne, huh? Добро. Добро. Одно готовое. Ля, слухайте, мне аж напіць захацелася. Пачакайце. Гэта важна, гэта тэрмінова.
Так, Регана разумею, про что гаворка. Так, где моя открывалка? У Іл'ї, у яе. Найс. Ой, я вельмі задоволена. Я рада, что тобі подобається. Так, зараз я открывалку буду шукати. Хвилинку. Я принесла собі ось кубочок. Вельмі подобны. Зараз я знайду свою открывалку для пива. Хвилинку. Я прибиралася тут недавно у покое, и теперь ничего не ведаю, где что лежит. Она мусить быть здесь и тут, така. Добре, не знайшла, напевно, пойду знайду ще одну відкривалку. Краш у сусіднім покої. Гэта так. Ягонае месцазнаходжанне я не мяняў. Я зараз пойду возьму другую. Падманула, толькі устала і знайшла. Ага. Яна была чамусьці ля касметычкі. Так бы мовіць, касметика моя. Добре. Значыцца так, сёння я, дарэчы, буду зараз каштаваць новае піва, якое я не каштавала. Для тых, хто не ў курсах, я не п'ю алкаголь, гэта безалкагольнае піва. У мяне нават у твітары ёсць цэлы трэд, дзе я просто каштую безалкагольныя півасы розныя. Таму можаце, ёсць спасылачка ўнізе, можаце зайсці пашукаць. Там будзе... Я буду зараз каштаваць новенькае. Насамрэч, зараз вельмі шмат стрымераў беларускамоўных, нас становіцца яшчэ ўсё больш і больш, вельмі шмат крэатараў, гэта вельмі круто. О, будзе трансляцыя? Не, ну я буду, я спадзяюся, што буду. Нормально, живем, мы живем. Спадарства, откажите, ці мы живем? Живем, супер. Я вось якраз вам толькі хацела зрабіць ASMR-чык у тым сэнсе, што наліць вам сабе, але каб вы таксама паслухалі, як яно там гэта. Кацін, вітаначкі, кацін. Кацін прыйшла, можна піва піць. Зараз вам будзе контент. Божах на іх пеніцца. Ці вы чулі нешта? Не ведаю. Некі, ну дзіўна. Слухайце, дзіўна неяк пахне. Бы хлеб. Ведаеце, хлеб кірпіч, яно пахне як хлеб цагліна, карацей. Дзякуй за вадзічку. Двойшы вадзічка будзе піўко замест вадзічкі. Карацей, пахне як хлеб цагліна. Такі вось не гаркаваты, трошки гаркаваты, такі кіслы пах. У нас просто, бачиш, орегано.
што у гульні дзеецца, і я спакусілася чыста праз гэта. Мы вось налівалі коктейль розныя, і я не змагла. Слухайце, на смак таксама як хлеб цагліны. Музыка глушыць мае пачуцці, я губляю свой боль сярод шэрых двароў. Літаральна пенка, бы хлеб цаглінка. Само піўко больш салодзенькае, чым хлеб цаглінка. Зробім. Трэба яшчэ на хедхампера, на краша. Прыдумаць і зрабіць. Мне часу ні на што не хапае. Мо заўтра, калі жывая, застануся пасля зубоў. Так. То зраблю. Добра, нам трэба пінту зрабіць з прыццам. Паехалі. Ну вы чуеце гэтыя гукі? Немагчыма. Добра, і у нас засталося 2. Як гэта чытаецца? Here's the nibble. Nibble. Як nibbles, толькі nibble. Пінту. І яшчэ одна пінта. The keg's empty. I need to change it. Не, кега ўсё. Нам трэба новую. Халера. Я ведала, што ўсё не так проста. А дзе яшчэ кега? Нам, напэўна, у гаспадара трэба запытацца. Не, рана. Гаспадар палез. Off you go, my girl. You'll be fine. Не, гэта Сайберыя. У нас якраз быў контент з Кейт Уокер, але вось ты якраз прыйшла на сімулятор карчмы 2004. Добра. Дзе я знайду кегу? Я, мабуть, просто пропустила. Я бачила са спрыцам. Не, стоп, тут нешта было. Ты што такое? What a strange mechanism. Oh! It reminds me of the automatons on the musical square. Гэта 1937, так. Так, быў яшчэ курвавожык. Курваеш. Добра. Ага, вось тут кега мусіць быць. Найс. Нібу. Найс. І халера мы моцныя. Поехали. That should be it. Let's serve these gentlemen now. Найс. Я не ведаю, ці змянілі. Я не памятаю, якая была ў трэцяй частцы. Не. Нам трэба да гэтай кампаніі. No, we'll have to go higher, I'm telling you. But my point is that it's highly improbable that any primate will be able to survive so high up, let alone thrive. And if they were thriving, we wouldn't be looking for them, would we? I say they've taken to the higher ground, and they only come down to steal livestock and game. Look out, chaps. Gentlemen, your drinks? Ah, good on you, lassie. Horst, make yourself useful and pass these around.
first day, is it? Better make a wish then. All right, I will. Вогулі перший I день wish відпрямлюється. you would tell me what all those maps are for. That I can grant you. They show all the different locations of an expedition we're planning. Експедиція? Nice. And what about you, gentlemen? Well, let me introduce you to my dream team. Horst Sauer, talented anthropologist and frequent but worthy pain in the ass of your mother. Rudolf Jäger, distinguished ethnologist. And last but not least, Albert Bauer, paleontologist. And yourself? Reinhard Berger, biologist. As Herr Berger says, we're here to train for the Origin expedition. In return for funding for our own projects back home. And for the love of science, eh, Horst? Oh, yes, of course, Herr Berger. I'm sure none of us would be here otherwise, would we? And what about you, my lovely? Oh, I'm Dana. I'm working here during the holidays, that's all. А что? А что? А де? Я не заглядять. Це правда. О. I see you haven't come just for the view then. Oh no, Fraulein. We're only here for the beer and a pretty smile. That's our trainer out there. Supposed to knock this scraggly lot into shape for the big climb in Baltayar. Right. З ким мутить будем? Ось з тим чаликом у окне. З ним будем мутить. Так, а що? А, ось мапа. And what's that one of, if you don't mind me asking? Де ми That його is приховали? Він сам Baltayar, приховався, він a самостійний. remote region in the mountains of northern China. That's where I'll be leading my team in a couple of weeks. Ля, як And файно, що мені what's this було expedition for? пиво. Well, keep it to yourself. Як? But the code name is Origin. And if I have my way, it will likely Ой, change класно. the way we perceive humanity. I'm curious to know what this Origin expedition is all about, though. If it's not top Это secret, что that за is. Assassin's Creed stuff? Put it Origin, this way, Fraulein экспедиция. Dana. If, when we discover what we're looking for, you will no doubt remember this conversation as your claim to Вы fame. тамплиерите, You will tell ассасины. your grandchildren that you served the Origin team. The team that discovered none other than the missing link of the superior race of humans, the Australopithecus habilis, the direct ancestor of Homo sapiens. Я не шукаюсь Or никогда rather, the суперчеловек. abominable snowman. Oh, I see. Now I get why it's called Origin. Whatever we find, whatever we call it, it's likely to send shockwaves all through the world of anthropology. It will help us to explain how we evolved from Australopithecus to modern man, and then became... He's off again. Get him started on anthropology and he's like a bolted horse. I don't think Fraulein Dana wants you to clobber her with your explanations, Horst. Не, ну, ты это... I might only be a waitress, but actually I find it quite interesting. Well, Я не шукаю Fräulein, Бігфута, так. the Origin expedition could lead us to a Ми знову totally шукаємо new мамонта, series of лол. studies, or even reveal a new mode of tribal organization, or a micro-society, by the discovery of a specimen that may well have played a major role in the evolution of modern man. Come, gentlemen, here's to the Brown Shadow for generously Yes. sponsoring this expedition, which is sure to redefine our Яни їх understanding of спонсують mankind. нацисти. А! I see we're fraternizing with the personnel, gentlemen. Just giving a toast to our generous sponsor, Herr Hertz. May I remind you that this mission, А гэта їхній financed by КДБшник. my party, is confidential? Do you know what that means, Dr. Berger? Yes, Herr Hertz. It means, gentlemen,
It is strictly forbidden to communicate any details or objectives to anyone outside our circle, let alone to the first waitress to come by twinkling her eyelashes. Fraulein, as soon as you're done here, I suggest you get back to your chores. What a brute. That is one of the inconveniences of working with a heavily politicized private sponsor. But he's їх just doing his job. спонсують нацисти. And, I suppose, like anything else in life, Я there не has to самі be не some нацисти, їх compromise спонсують to get нацисти. what І one їх є desires. свій гебіст. So, Нацистський. think nothing of it, Fraulein. It is the way of science. Indeed, it is the way of the world. І вони зараз проболталися про свої мети, про свою експедицію, і Чарлька бомбанула. The way of the world, Herr Berger? I'm sorry, but in case you do not know, let me tell you what members of the Brown Shadow do to Vagarans like me. They smash windows. They assault innocent people for no reason at all. They are fascists and criminals, Herr Berger. With all due respect, don't you feel ashamed to be associated with such tyrants? Ганьба! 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 Лохи. I would be careful when expressing such extreme Ніякого accusations. пива, так, все There мне, are always мне. overzealous members Я of супротив any фашистов, party. Always тому have що been. пиво мне, And крылатское. even so, we are not politicians. We do not claim to save humanity. Our job is to explain how it came about. Why, if the scientific community had to hold progress at every political crossroads, then humanity would never have advanced any further than Homo erectus. Dana, chop chop. This isn't a French parlor, my girl. Yes, Herr Gustav. I'd better go. Thank you, gentlemen. Мужик, ти шукаєш Бікфута? Ні, тобі на суті лучше так. Ой, добре. А що далі? Я пойду до Єра Густава. Ось він зараз мені пізди уловить. Right, my lovely. Pop out, take the orders on the terrace, and then we can take a breather. Добре. Не уломить. Дяку Богу. Пошансувало. О! О! Все нормально. Я якраз до коміна підійшла. I need to add more wood in the fire. Нам треба додати боль трошки дерева. Better try another one. Ні, мені здається, я рано сюди підійшла. Мені ніяких методів нема. Угу. А ні, мені треба. Походу. Those paintings. I think Herr Gustav wanted me to help him choose the one he should buy. He must have left me a note somewhere. Якое набить? Добре. Что мне подобается I should больше? take a Ось closer гэта. look at those paintings before choosing one. Водоспад. Водоспад. Ну що за питання? I think Вітанки, I'll вітанки. pick this one. Все. Ми обрали. Певно, треба зчинити брамку зараз. Тут чого це є? А ні, не зачиніть її. Добре. О, можна іще So glad підняти. Herr Gustav likes me to play for the clients. This way, at least, I won't get rusty. Угу. Вона може грати для клієнтів.
Окей, супер. That's it. Hold it. Так, що у нас по замовах? О, є ще пані з науковців. Пані, хочеш півка? Lenny, sweetheart. Crikey. А, made гэта me не jump з out of my навукоўцаў, skin. гэта вось пані, якую мы What сустрэлі, have you божа got мой. there? It's a camera lens, that's all. Мне падабаецца камера. A camera lens. Yeah. Borrowed it from Frau Junta. Who is this Frau Junta anyway? Ginger Junta, over there. She married? Oh no, too old to marry now. She's way past 20, you know. That's why she likes filming Leon, because he's young and handsome. Блін, мне падабаецца, што Lenny. гэта гульня, прабачце за паузу, яна знову ж пра таямніцу, таму што першая гульня яна была пра таямніцу. Мы вандравалі і гэтым чынам мы збіралі па кавалках біяграфію Ганса Фаральберга, даведаваліся, хто ён такі, а потым яго знаходзілі пасля, ну, праз гэта. І вось тут мы, атрымліваецца, вось шукаем інфармацыю таксама, мы таксама вось праз цяперашняе вывучаем мінулае, толькі гэтым разам мы рэальна атрымліваем магчымасць зазірнуць у мінулае, але, ну, карацей, гэта вельмі крута. Вельмі крута, што людзі, якія працавалі над гэтай гульнёй, нарэшце, карацей, яны вось эсэнсу, асноўную суть арыгінала яны ўсё ж такі перадаюць тут. Ўсё ж такі, што за памылка была трэцяя частка? Жах. І гэта апошняя частка, якую рабіў Сокаль, то бок творца арыгінальнай дылогіі. Чым ён думаў? Хаця мы ж чыталі, напэўна, артыкул пра тое, што ён займаўся менавіта артом і візуалам. Карацей, сюжэтам ён не займаўся па ходзе. Карацей, гэта шмат бы тлумачыла. And she never lets me have a go of her gear anyway. I only wanted to help her film something. I bet she's jealous. Whether she's jealous or not, you still shouldn't go playing with things that don't belong to you, Lenny, насперла especially if you've been линзу у told него. not to. You're not my mother, so there. And if you tell on me, I'll tell my father to get rid of you. Oh, is that so, little Colonel? It sure is, soldier. God, can this place get any worse? Come on, Leon. Show me your energy, your youth. Oh, dear. I'm better off leaving the little pest alone. Яна, карацей, скрала лінзу у навукоўцаў. Ёй падабаецца гэты хлапец, з якім зараз размаўляе пані навуковец. Ну, у яе нешта з нагамі, мусіць быць, мы яе скінулі ўсё ж такі. Another creation of Herr Gustav. I guess he won't mind if I take a quick look. Madonna laces. А. Окей. The Silberspiegel, the heart-shaped rock face that gave its name to the refuge. According to Herr Gustav, only the most seasoned alpinists can climb it. The highest peak in the region. Little Lenny said that it's the keeper of the border with Switzerland, and that it's supposed to feed on the souls of those who have been swept away. Не дала договорить, добре. Що там далі? This path leads to Switzerland. One needs to be guided by an alpinist to go through it, though.
Угу. Ну и The назву Devil тут, Pass starts конечно. here. The end of the road for an inexperienced hiker like me, I guess. Все, мы все поглядели. Не все. Добре. Leon, dear, do make an effort. Добре. Що там? Колір ружовий, відомо. Ясно. Гэта наш краш, я зразумела. Better not interrupt them. That Frau Junta wasn't exactly friendly earlier with Lenny. Ну, такі собі. Ну, і он, походу, тут самий пристойний. Добре. Ті ми можемо спуститися? I think Herr Gustav would not like it if I left the refuge during the service. So I had better stick around. Так. О, нам треба дерево взяти. Ми не можемо. Добре. Я навіть не веду, хто лепший. So glad Herr Gustav likes me to play for the clients. This way at least I won't get rusty. Мы можем подняться. There's no one to serve upstairs. Ясно. And besides, there's still much to do down here. I don't want to let Herr Gustav down. Ну, добре. Чи тут есть дерево? Кожухне. Impossible. No. Окей. Не, так не. А ты что такое? Looks all good to me. Better try another one. Looks all good to me. А что робить? Wow, I've never seen a stove like this. It must be one of Herr Gustav's inventions that everyone talks about down in Гер Vagen. Густав, і он некий винаходник. Looks like there's something wrong with the airflow. I need to add more wood in the fire. Сплині повітря, нечто не тоє. А як я додам? I need to open the stove first. Окей. А, я бачу тут логотип Фаральберга. Ні, гэта не Густав зрабіў. Гэта зрабіў Ганс. It's not enough. I need to feed the fire more. Добре. Як скажеш? А де древо? It's not enough.
I need to feed the fire more. Окей. Ці можна тут все узорвати, коли нешта не так з пішкою зробити? Чисто теоретично. Навряд ці. Тут, мені здається, її ймовірно не може бути. Хоча, може і може. Задовольнення. Добре, ось. Нам. Perfectly dry. Чудовно. Абсолютно сухое дерево. Гэта нам треба, дрови нам обов'язково. Ходи сюди. Гибисто я бы закинула в эту печку. Але не. Знато шмат свідків. That should be it for the fire. But I think there's something wrong with the airflow. Штось з повітря. Знову йдемо до гэтых труб. Як на їх поглядіть? Рожовая пляма? Где? Ось тут какая-то. Better try another one. Looks all good to me. Looks all good to me. No. That one is loose. Ось, чудово. Класс. That should fit pretty much anywhere on the stove. Better try another one. Looks all good to me. Ти що мені робити? Виглядає так, нібито мені треба приладити. Але куди? Мабуть, сюди кудись. This mechanism controls the air intake, if I remember correctly. Зрозуміло. Уже не можу підбирати колір до крові на відео. Ну, слухай, нечто я не дуже допомогла, тому що рожовий до червоного дуже подобне. That's it. I'm done here. I've done all that Herr Gustav told me to do. I'd better go and tell him. Клас. Гер Густав, гляді, які ми молодчинки. Дай нам мільярд грошей, каб ми могли заплатити за Париж. All right. Fine. No more orders and everyone's served. That's the girl. Nice. Now listen, Dana. I know, you know, the Brown Shadow is dangerous, right? So for heaven's sake, keep your feelings to yourself. And refrain from answering her burger back like you did, eh? The Brown Shadow is not something you can just chit-chat about. But... Look, it's not safe. And it will only come back and bite you. Mark my words, Dana. Especially in today's climate. I only... Dana, I know. Just be careful. No one wants problems with fascists. You get my drift? And may I remind you that I warned you earlier when you asked me for advice. So I'll tell you one last time. Don't get drawn in. Добре, все, You мовчим. hear me, Dana? Мовчим. А то зараз No, young спалять, lady. то все. You're still off to the academy in the fall, are you not? What you waiting for, then? Get back to your practicing and play us a nice tune while you're at it. Все. All right then. I will.
Thank you, Herr Gustav. Граємо. Чудово. Play something melodious this time. It'll make a nice change from the military pieces some of the patrons have been requesting of late. Все, а ніяких мілітаристських маршів. Зараз будемо грати нечто мелодичне, приємне. Є. Оба. Well, Herr Gustav did a pretty good job repairing that key I broke yesterday. Поехали. А, что-то знакомое. Я веду гэту мелодию. Гэта Шопен? Блин, калі гэта не Шопен, будзе ганьба. Все, мужики прийшли глядеть. Ха-ха-ха. Все. Головний краш. Leon, Женихину. what are you doing? Головний I want to жених catch the іде. light. Ні, ну, гляді, яка його срака, ну. Подумай я ще раз. Ну такі, згодне. Слухай, головне, що срака нарм. Ну, погляд у його сапраўды. Іу, ну што ти уторгваєшся у асабісту простору, божухна? Капец, ясно. Бывается некий романтик.
Не, ну, пробачаться я не буду. Я классно. Oh, gosh, I hope I haven't... Bravo! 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 Bravo. Bravo. Clap? How can you clap? Oh, so you like noise, do you? Do you? Well, you should be ashamed! Ashamed, I say! To applaud the music Это Шопен. of a Він каже, treacherous Polish вам separatist. мусить быть соромно, что вы пляскаете у долоні под музиці польського сепаратиста. Гэта Шопен. Добре, добре. Я яшчэ не зганьбілася, я яшчэ магу адрозніць Шопена. Дзякую Богу. Rousing. It's this kind of rebel rousing that Мог puts быць the ягінскі, але poison гэта of Шопен, мне Marxist здаецца. Bulgarian ideology in the minds of honest people. And those who partake in its vulgarization are accessory to treason. Пиздец, габіст у своєму Out репертуарі. of my way, boy. Ну давай, ён на Нейтана Дрейка падобны. Я успомнила, на кого ён падобны. Ён выглядае бы Нейтан Дрейк, толькі заліка. Давай, Нейтан. Давай. Дякую, Нейтан. Come, Fraulein. Best clear off until the dust settles. Окей. Ну, трошки пізніше. Нейт трошки, ну, гляді на його сраку. Ну, в принципі, со сраки You should have seen me then, Fraulein Walker. I was so young and eager to witness whatever could happen between Dana and Leon. Ми зараз I заїдемо. needed to... Go up to your room, Lenny. Ага, я дуже What a хотілося fiasco. поглядіти, що буде далі. Don't you have some dolls to dress or something? Lenny, don't. Give them some space, would you? Нам треба неким чином Not now, Lenny. поглядеть, що там діється. Можемо поспробувати пограти на піаніні. Але навряд чи у нас отримається. Oh, Lenny. Why don't you leave the piano to those Я who хочу! actually know how to Я play it? хочу! Huh? Гей, гуля, дай погулять. What's the point? I can never compete with Dana. Так! Кацін, ти чоловік культури, ти зрозуміла, на яку ноту я натиснула одразу? Муа! Муа! Я почала з правильної ноти. З правильної. Все. Клас. Ах. Ажно парадом повеяло. Розумію. Young boy, my father took me into the city. Давайте уключу. Чекайте. Зараз буде у гонор густу цудовної катсін. Буде пісня. Про що йшла говорка? О, ні, треба з першої ноти, гей. Давай, громчей. А? Ні, спочатку.
When I was a young boy, my father took me into the city to see a marching band. He said, son, when you grow up, would you be the savior of the broken, the beaten and the damned? Блин, вас не ведаю. Will you defeat them? А, котельнятка, мур-мур-мур, дякуй. Який трек? Треба просто включати Кемл, і мені будуть істі підписки, я зрозуміла. Я могу зрабіць стрим з кемамі сапраўды. Не ведаю, ці 24 гадзіны, але ёсць у мяне ідэйка, як гэта рэалізаваць прышпільна. Я не супраць кшталту. Эмаўская музыка — гэта жыццё. О, божухна!
Дякую вялікі за тое, за праходку ў каціную сям'ю падарункавую, дзякуй вялікі за тое, што яшчэ аднаго кацянятка далучыў, дзякуй. Карацей, у мяне ёсць ідэя, насамрэч, як такой стрым можна зладзіць. Давайте, добра, вернуся, пакуль я размаўляю. Верніце мне твар. Як гэта можна зладзіць, таму што я ў твітары пісала, добра, я ўжо на мінулым стрыме распавяла. Блін, ну паніка з дыску, добра, я уключу. Ужо добра, пакуль мы тут. Я думаю зладзіць вось цэлы стрым, дзе будзе топавая музыка, таму што я на свой дзень нараджэння, мяне хутка будзе ўжо, трошкі болей, чым за месяц. Карацей, я сабе на дзень нараджэння прыдумала супер ідэальны падарунак. Вось, карацей, я сабе замовіла розныя штукі, каб сабраць тру эмакідаўскі лук, пра які я марыла, калі я была падлеткам. Я думаю, што гэта ідэальны спосаб адзначыць свой дзень нараджэння. Вось, асабліва ў такім сталым узросце. Вось, таму я думаю, калі сапраўды ў мяне атрымаецца сабраць лук, я зладжу цэлы стрым, дзе мы будзем проста слухаць эмаўскую музыку. І чыста будзе дыскатэка. І вось і ўсё.
When I grow up, I'll travel all around the world and photograph everywhere I go. When I'm old, the wall will be covered with them. Яна хоча стаць фотографкай і кажа, што яна вырасце, будзе вандраваць па ўсім свеце, і ўся гэтая сцена будзе у здымках там, дзе яна была. Яна будзе ўсё за пар фоткаць. Не. То бок добра. Давай глядзець. Магчыма, мы тут усё ўбачым. Ей, зараз мы ўсё ўбачым. Найс. Шо там па спатканні? You all right? Не. Нейтан, давай. Yeah, I thought so. It's just that if I had retaliated, I would have lost my job, you know? Believe me, I came this close to not being able to pay for my studies at the academy after the holidays. Forget it. He was blind drunk. Won't even remember it come tomorrow. All Gustav could see it wasn't your fault. Besides, you didn't see him after your performance. Ecstatic he was. There are more and more people like that brute. They don't even bother to hide their hatred anymore. It's like they've been given a mission, or perhaps I should say permission, to abuse people like me, as if Vagarans had suddenly become the scourge of society. And we're powerless to act because if we did, we'd lose our home. My parents, they've become a bundle of nerves. They can't sleep at night. Only last week, our shop window got smashed again, and our neighbors, they couldn't care less, and neither could the authorities. Кабзец. Ну, глядзіце, ну тут не дуже бачна. Насамрэч вельмі праблематикі, актуальны дыялог, але я таксама. Блін, ён тут дуже на Нейтана падобны, слухайце, капец. Well, yes. Yes, it did. I mean, not you, Fraulein, but what you said about the fascists. You've put my own suspicions into words, Fraulein. Because what you say about the Brown Shadow is true, and that's what worries me. I used to think they were just a bunch of cranks in their ridiculous uniforms. But now I can see these lunatics really are serious. Deadly serious. But you did know who was behind the Origin expedition? Never gave it much thought, to be honest. Only met Huss and the scientists today. Вітаночки. For me, they were no different from any other group I've trained. Дякую. Вітанки у Катіному клубі. Сподіваюсь, тобі це I'd have сподобається. had second thoughts. Все, Чал теперь Actually, do you хочет know what? передумать. What? I'm going to stop training. Can you do that? It's still a free country, right? Блин. So after a few weeks' notice, I'll be off the hook. Он хочет звольниться теперь. At least. I get to spend the summer here with you. Painting. Ну, ну. No, you play. I paint. Ну. It's my passion. И он весь таки таємніший, And you can капець. be my muse. Все, він тепер каже, що йому подобається малювати, і ми Is можемо that стати what його you say музою. to all the girls? No. Never. Ля, а що так хутко? Ви ж тільки познайомилися, Hello, you two матка. lovebirds. Everyone's going to bed, so you better come back inside or you'll catch cold, or worse. Капець. And Коли that's how ви Dana поспіли, picked everyone at the матка post. боска. Жесть. It only took таке. one look for Leon to fall head over heels. in love with her. Спідранери. And it didn't take much for Dana to fall for him. Love at first sight, you might say. Спидранеры. 100% спидранеры. Не поспели познакомиться, уже такие, ну... The whole band stayed at the chalet all summer long.
Then I suppose everyone went their own sweet way. Did you ever see any of them again? Oh, no. What about Dana and Leon? They too went their own ways, I guess. And that, Fräulein Walker, is all there is to it. Ага, все, гэта ўсё, што яна ведае. Я ведаю, што там ёсць спідран на секс. Шмат дзе ёсць спідран на секс. Нават у Sims. Do you know if she's still alive? Can't be sure, but I doubt it. It was a lifetime ago, Fräulein Walker. Where do you think she might be if she were? Што з дзяўчынай? Якой? З No Данай? idea. Things Невядома? went from bad to worse after that summer. Not to mention half the town was razed during the war. Did Dana leave anything here? Any documents or anything that might help me find where she went? Not that I know of. But I suppose there might be in Father's old coffer. У Dragon Age Must still ёсць be in the спідраны loft. на секс дакладна. Yunta bought it from him that summer so she could use it to store her precious filming gear. She was supposed to come back for it, but she never did. If there is anything that can help you, it will be in there. А, So яка feel грала free на to look піаніно? around Так, the гэта Дана. refuge Вось by ми її yourself, if you шукаємо. like, even though I don't think anyone managed to open the coffer since Yunta left. Thank you, Demoiselle Lenny. Thank you so much. Ой, добра. Я думаю, што ўжо вось даволі позна. Я думаю, што на гэтым можна скончыць сённяшняе праходжанне Siberia The World Before. Кастусь, першую, другую частку мы на стріме не праходзілі. Ну добра, на мінулым стріме тыдзень таму я прайшла самы пачатак першай часткі, трэцюю частку мы праходзілі ў мінулым годзе. Я праходзіла, пакутвала вось трэцюю частку ў мінулым годзе, вось. І вось зараз гуляем у гэтым. Думаю, больш-менш патлумачыла. Карацей, першая частка была на мінулым тыдзень таму. Трошачкі. Другую мы ўвогуле не гулялі на гэтым канале. І у трэцюю я прайшла год таму. Запіс можна паглядзець у мяне на ютубе. Там ё, спасылка ўзнізі, калі што. Хуткі секс у жыцці ці лічыцца спідранам. Ну, мабыць і так. Мабыць так. Засталося хвілін 10 у гульні? Ну, я не думаю. Я не думаю, што засталося хвілін 10, таму што тут яшчэ гэты чалік. У нас ёсць падазроны, якога мы не сустрэлі, які нас шукае. Мы не знайшлі гэтую пані. Я думаю, што мы мусім знайсці нешта больш дакладнае пра яе. Мне здаецца, мы яшчэ знойдзем Оскара. Не тое, каб я дуже хацела, але я думаю, што мы яшчэ з ім сустрэнемся. Было б дуже дзіўна, калі б мы яго ажывілі і ён зваліў. Я б ацаніла, але я не думаю, што... Прабачце. Не думаю, што так усё скончыцца. Гэта апошняя лакацыя? Да не, я не думаю. Карацей. Нават калі гэта апошняя лакацыя, то... Ці мы можем яе спіхнуць з гары? Не думаю. Карацей, варта, думаю, спыніцца на гэтым і сустрэнемся праз тыдзень з вами. Дзякуй за цудоўны утульны стрым. Вось, дзякуй за тое, што пабавілі са мной час. Было вельмі класна, вельмі падабаецца гэтая гульня. Я дуже рада, што мы ўсё ж такі вырашылі ў яе пагуляць. І яна вяртае маю веру ў гэтую франшызу. Ну, я спадзяюся, што гэта ўсё ж такі будзе астатняя апошняя гульня з гэтай серыі. Добра, а цяпер давайце я
Пагляджу, ці стрыміць хто-небудзь яшчэ з нашых стрымераў. І... Так, давайте верну Шопена на фон. Так, ось наш Шопен. Давайте пагляджу. О, ёй малаточак. Все, я, канешне, люблю і магільшчыка, і Шаграэля. Шаграэль, дарэчы, у сталкера гуляе. Але малаточак. Хаця, да каго вы больш хочаце? Да Шаграэля на сталкер ці да малатка на легенды Айзенвальда? Дэмакратычны малаточак. Ну, малаток гэта святое, я згодна. Магчыма, малаточак потым зарэдзіць Шаграэля, і вы пабачыце і сталкера таксама. Карацей, яшчэ раз дзякую вам вялікі. Было вельмі утульна і файна. Утульна і файна. Сустрэнемся з вамі на наступным тыдні. Мне здаецца, што якраз у аўторак у мяне пастрыміць не атрымаецца, але, магчыма, у сераду я дам рады. Вось, таму сустрэнемся праз тыдзень. Спаць. Навошта кацін? Навошта? Чаму? Ось. Всё. Дабраніч, мае даражэнькія, салодзенькіх вам сненняў, цудоўнага тыдня і хутенька яшчэ сустрэнемся на працягу праходжання. Всё. Сустрэнемся ў чаце малатка.